Спецыялісты такога ўзроўня кіберпартызаны, яны зараз могуць атрымоўваць 10 000 долараў у месяц. За што вы і за каго вы? Расія наш вораг, мы гэта разумеем. Чаму тое, чым займаюцца кіберпартызаны, гэта не кібертэрарызм? Свабода, яна мае сваю цэну. У чым сэнс 3 разы ўзламваць акадэмію кіравання Лукашэнкі? Ну, а мы не хочам чакаць яшчэ 30 год. Як у кіберпартызанаў прымаюцца рашэнні? Хто галоўны ўвогуле? Мы павінны заставацца, мы павінны вызваляць Беларусь. Вітаю, сябры, вы на канале ТОК, і сёння мы размаўляем з прадстаўніцай кіберпартызан Юліянай Шамітавец. Юліяна, привет. Привет, Настя. Хочу тебе запытаць, ці ты увогуле бачылася хоць з аднім чалавекам, з якім ты працуеш? З кіберпартызан? Не, ні з кім не бачылася. Як твоё адчуванне, што гэтыя людзі, ты іх прадстаўляеш, і ты нават не уяўляеш, як яны выглядаюць? Ну так, это будзе дзіўна, калі мы сустрэнемся ў свабоднай Беларусі. Але ж, вось што таксама дзіўна для мяне, што вось мы працуем, амаль што, 2 гады дакладна, можа нават троху болей, і яны сталі сапраўды сябрамі. То бок я на камунікацыі з імі кожны дзень. З кімсьці больш, з кімсьці менш, але ўсё роўна гэта ідзе, і мы там можам абмяркоўваць нейкія агульныя нейкія падзеі. І гэта дзіўна, таму што вось мяне там пытаюць, як там час у цябе на сяброў, сваякоў і гэтак далей. Я такая, няма часу. Мае адзіныя сябры зараз гэта кіберпартызаны амаль што. Так што гэта так, такія ўмовы, але я разумею, што бяспека гэта перш за ўсё, канешне. Ты не баішся гэтага моманту, знаеш, як калі экранізуюць нейкую кнігу, і ты адчуваеш расчараванне, што ты, можа быць, па-іншаму уяўляеш людзей, а яны ў рэальнасці акажуцца не тымі, кім ты сабе ў галаве намалявала. Гэта ж без розніцы, як яны выглядаюць, галоўнае, якія людзі яны, якімі людзьмі яны з'яўляюцца. Ці ёсць хтосьці з кіберпартызанаў, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі? Так, у нас ёсць удзельнікі, якія знаходзяцца ўнутры. Як яны матывуюць сваё дзела? Таму што ясна, што ўнутры Беларусі страшныя рызыкі, мы ўсе іх усведамляем. Чаму яны на гэта ідуць? Адказ заўсёды вельмі просты. Камусьці трэба будзе вызваляць Беларусь. Мы разумеем, што галоўнае гэта насамрэч людзі ўнутры Беларусі, і яны, разумеючы ўсе рызыкі, стаяць над тым, што вось мы павінны заставацца, мы павінны вызваляць Беларусь, яны будуць актыўна ў гэтым удзельнічаць. Раскажы, як ты сама апынулася сярод кіберпартызанаў? Доўгая гісторыя. Насамрэч, я звязаная спачатку была звязаная з рухам супраціву, потым уже далучылася да кіберпартызанаў непасрэдна. Калі я пераехала ў Амерыку навучацца на магістратуры, праз пэўны час я хацела далучыцца да нейкіх там ці груп, ці актывістаў, дыяспары, каб працаваць непасрэдна па Беларусі, тым больш, што і мая вучоба неяк усё роўна была звязана. І ў мяне была матывацыя спачатку навучацца на палітычных навукаў, там была праца, вучоба была звязана з арганізацыяй Аб'яднаных Нацый, там свае расчараванні былі, але у гэтым кантэксце, што вось трэба прасоўваць Беларусь, трэба неяк спрабаваць змяняць рэжым, гэта была іншая сітуацыя, зразумела, да 20-го года. І вось неяк так выйшла, што я пазнаёмілася з Дмітром Шыгельскім, які таксама палітычны прадстаўнік супраціву і зараз палітычны прадстаўнік палка Костуся Каліноўскага. І проста пачала працаваць на нейкіх сумесных мерапрыемствах, ты там паперкі пісаць, больш такая бюракратычная праца, пераклады па-ангельску, з чым магла, вось дапамагала. Таксама, зразумела, працавала з Юрасем Зянковічам у гэты час. Ну і вось калі пайшлі падзеі 20-го, так адразу аўтаматычна я патэліла, калі даведалася пра супраціў, сказала, што вось я падтрымліваю гэта, я разумею там усе рызыкі і ўсё такое, але лічу, што гэта стратэгія зараз толькі можа спрацаваць. Хаця напярэдадні мы нават і сварыліся, я казала, што не, вы не разумееце, калі яны там Зміцер і Юрась крытыкавалі падыходы, але потым зразумела, што я хутчэй была не права. І ўсё, давайце працаваць, трэба вызваляць Беларусь. І пачалася такая больш унутраная праца па супраціў. А потым пасля ўзлому МУСа кіберпартызанамі было шмат увагі, нават не толькі з боку беларусаў, беларускіх журналістаў, нават больш замежнікаў. Таму што такое здарылася ўпершыню. Усім было цікава, як гэта здарылася, навошта ўвогуле, што там адбываецца, ці сапраўды у іх яны здабылі, кіберпартызаны, пашпарты абсалютна ўсіх грамадзян Беларусі.
Там і шмат яшчэ якой зразумела інфармацыі, але гэта такое вось самае было трыгернае. Яны пачалі актыўна шукаць чалавека, які б мог размаўляць і з замежнікамі, і з беларускімі журналістамі. І вось звярталіся да тых, хто быў у супраціве ў гэты час, больш актыўна гэта зразумела, там і Зміцер, і Паша, з публічных. І вось Зміцер мне па тэле прапанаваў, я думала, не адразу пагадзілася. Потым у меня таксама была онлайн-размова з кіберпартызанамі. У нейкім сэнсе можна назваць гэта інтэрв'ю, хаця гэта больш было як маналог. Я размаўляла, усе ж ананімныя напісалі мне проста пытанні. Гэта троху было няёмка, але было вельмі прыемна пазнакоміцца з гэтымі людзьмі, зразумела. Па-першае, па-другое, мне таксама было важна зразумець увогуле, якая стратэгія, якія каштоўнасці, за што стаяць, тому што я ж не магу прадстаўляць людзей, з якія вось я не падзяляю гэтыя моманты. І ў гэты момант камунікацыі выглядала, што ты задаеш пытанне, яны ў чаце пішуць. Не, па-першае, яны задавалі пытанне, там, хто, як, там, біяграфія, увогуле, там, чаму гэта мне цікава, якія прапановы, таму што, потым я даведалася, мне вельмі гэта спадабалася. Такая пазіцыя групы, прапановы, будь актыўнай, бярыце на сябе адказнасць, усе удзельнікі, там, не ўсе, там, ёсць групы, ёсць актывісты, якія маюць нейкую зону, яны па ёй працуюць, маюць адказнасць, не такое, што там адзін чалавек, напрыклад, вырашае за ўсіх, такого ўвогуле няма. І вось мы размаўлялі, мне насамрэч была ідэя звярнуцца да Габрыэлы Колман, і яна дала вельмі высокую адзнаку кіберпартызанам. Мне падаецца, у Блумбергу артыкулу, вось калі узломая атака на МУЗ адбылася, яна казала, што увогуле яна выкладае ў Гарвардзе. Зараз яна адна з самых найбуйнейшых такіх выкладчыцаў і экспертак у галіне актывізму. Яна напісала, напрыклад, кнігу пра ананімус, ведае шмат такога кшталту груп. І яна вось сказала аб тым, што ўвогуле нічога падобнага не бачыла, ніколі ў гісторыі такога не здарылася, гэта ў новы ўзровень. І я вось прапанавала вось першы такі крок, давайце звярнемся да яе, можа нейкую канферэнцыю зробім, каб людзі ўвогуле даведаліся, што гэта такое, каб не было пытанняў, каб даведаліся пра Беларусь, гэта ж тое ж самае прасоўваць, чаму мы гэта робім. Вось вельмі спадабалася гэта ідэя. Я таксама задавала пытанні, зразумела. Вось мы так паразмаўлялі, я пагадзілася і пачалася праца. А што для іх было важна? Напрыклад, IT-скілы ім важны ўвогуле ці не? Не, хаця, калі даведаліся, што ў мяне ёсць пэўны досвед, я скончыла таксама магістратуру па дата-аналітыкі, я ведаю там трошачкі языкі праграміравання, але гэта не было абавязкова, не было тое, што вось там прынцыповы такі момант, больш проста так у дадатак, што добра, калі чалавек увогуле больш-менш там агульна разумее гэтыя рэчы, але гэта, канешне, больш пра тое, што трэба там будзе па-ангельску адказваць, пісаць пасты, вучыцца, там, проста размаўляць з людзьмі. Слухай, але выглядае, што абавязкаў даволі шмат. Ты атрымліваеш за гэта заробак? Не, я не атрымліваю заробак. Чыстае валанцёрства? Чыстае валанцёрства. Ёсць моманты, канешне, калі мне трэба летаць, напрыклад, з Амерыкі ў Польшу ці там іншую краіну. Калі гэта канферэнцыя, яны мяне завуць, яны, магчыма, аплачваць квіткі, напрыклад, там пражыванне, магчыма, не. Ёсць там нейкія паездкі, якія проста патрэбна рабіць, як, напрыклад, на аб'яднанне з палком Кастася Каліноўская ездзіла ва ўкраіну. У гэты моманты мы там спрабуем знайсці нейкае фінансаванне, каб проста вось за квіткі, за вось гэтай паездкі было аплачвана, каб я там свае, напрыклад, рэсурсы ўжо не траціла, але так, у прынцыпе, я заробак не атрымліваю. І навошта ты гэта робіш? Што цябе матывуе? Асвабодзіць Беларусь, у нас увогуле нікога не матывуе грошы ў групы. Спецыялісты такога ўзроўня кіберпартызаны, яны зараз могуць атрымоўваць сярэдні, $10 000 у месяц. Гэта такое вельмі сярэдняе. Можа і нават больш. У нас няма такіх сумаў. То бок мы шукаем грошы, мы працуем зараз, спрабуем знайсці праз фундацыі, але праз нейкія прыватныя ініцыятывы, якія нам дапамагаюць. Але зразумела, што яны не могуць пакрыць вось такі ўзровень заробкаў на рынку праграмістаў, так што усе працуюць, усіх матывацыя іншая, не грошы, зразумела. Трэба падтрымліваць сваё жыццё, канешне, але хто можа сабе сам зарабляць, той зарабляе, як у маім, напрыклад, выпадку. Як у кіберпартызанаў прымаюцца рашэнні? Хто галоўны ўвогуле?
Беларусам трэба заўсёды знайсці галоўнае, каб быў цэнтр, каб было зразумела, сістэмна. Ну, слухай, гледзячы, пра што мы размаўляем. Ну, напрыклад, якія аперацыі рабіць? Хто вызначае? Што мы гэта будзем рабіць ці гэта? Гэта вельмі маленькая група вырашае. Тых, хто непасрэдна працуе над аперацыямі, мы можам агульна абмяркоўваць напрамкі з тым жа полкам Кастася Каліноўскага, які з'яўляецца нашымі партнерамі. Мы маглі там, гэта абмяркоўваць і супраціў. Там, я не ведаю, што вось там стратэгічны напрамак, гэта нейкая інфраструктура, ці заводы, ці там нешта яшчэ. Гэта магчыма. І нейкі фідбэк мы таксама атрымоўваем ад людзей. Але ўжо непасрэдна, куды, што, як, гэта вырашаюць тыя, хто займаюцца атакамі. Ты казала, на одну публічную атаку прыходзіцца 5 непублічных. Можаш расказаць пра характар гэтых акцый? Што гэта ў сярэднім? Ну, так дакладна, да. У сярэднім это мне такую перадалі інфармацыю. Ну, гэта тое, што можа зараз дапамагчы ўкраіне і што дапамагае руйнаваць рэжым у Беларусі. У нас заўсёды ёсць дэбаты, вось ты казала, як мы вырашаем. Мы размаўлялі пра тэму таго, што куды фокус. Больш там, напрыклад, на атакі на Расею ці больш заставацца ў Беларусі. Зразумела, што па працы па Беларусі доступу намнога больш. Ёсць там нейкая супраца, ёсць людзі, які дапамагаюць і ўнутры сістэмаў, то бок гэта іншая сітуацыя, напрыклад, з той жа самай Расеі. Мы, напрыклад, пра гэта казалі, гэта абмяркоўвалі, што трэба ўсё роўна ў першую чаргу думаць пра Беларусь, канешне, дапамагаць Украіне, канешне, там нейкія атакі дапамогуць, але наш фокус гэта заўсёды Беларусь. Якія базы, якая інфармацыя ёсць зараз у кіберпартызанаў, апроч базы пашпартоў, пра якую мы ведаем? Ну, там базаў амаль што пад 20 гэта мінімум, яны ж вельмі велізарныя. І мы для журналістаў уже шмат таксама робім працы там, па верыфікацыі і расследаванняў. Там на розных можна знайсці нашых медыаканалаў. Я ведаю, што там з вялікіх таксама гэта перасячэнне мяжы. Гэта за апошнія 15 год абсалютна ўсіх грамадзян, не толькі беларусаў, перасячэнне мяжы, што таксама вельмі карысна для розных расследаванняў. І гэта база беспарадкі, якую таксама заўсёды глядзяць. Гэта база крымінальных спраў. Гэта база 102, калі там людзі тэлефанавалі. Таксама выкрываліся там і сексоты, і тыя, хто там працаваў і ці працуе на рэжым, і тыя, хто небяспечны, напрыклад, там, у ініцыятывах или нават для сяброўства. Мы таксама ж чалавек, які распрацоўваў чорную карту, таксама з'яўляецца удзельнікам групы, і там гэта інфармацыя выкладваецца, і людзі сапраўды карыстаюцца. То бок заходзяць і правяраюць увогуле там, дзе бяспечна, з кім можна бяспечна сябраваць і гэтак далей. Што яшчэ па базах? Ну, вось тое, што выцягнула з МУС, тое, што выцягвалася ўжо пасля атак, там, напрыклад, што звязана з мяжой, што я казала. Вось гэта, я думаю, што такі асноўныя. Ёсць яшчэ ЕГР, наколькі я ведаю, ёсць там і па маёмасці, там даволі шмат. У вас у руках просто гіганцкі масіў інфармацыі. Ну, гэта, ў прынцыпе, узровень вось дзяржавы. Толькі там дзяржава можа мець такія базы. Ну, у нармальных дзяржавах гэта размеркавана да розных ведомстваў, гэта не цэнтралізавана звычайна, але зразумела, што так, гэта ўзровень дзяржавы, мы разумеем гэту адказнасць, таму што рэжым не мог абараніць гэтай дадзены. Зараз гэта наша адказнасць абараніць дадзены беларусаў, і каб яны не папалі ніякія там дрэнныя рукі, які бы выкарыстоўвалі гэты дадзены на карысць саміх сябе. Хто імі валодае увогуле? Дзе гэтыя звесткі знаходзяцца? Так? Это у чалавека нейкага, ці гэта, я не знаю, цяжка ўявіць. Гэтыя звесткі знаходзяцца на бяспечных серверах. Зразумела, што там ніхто не будзе казаць, на якіх непасрэдна, але гэта даволі вядомыя, ці, можа, невядомыя, але такія з гаранты, з доўгім цягам часу яны працавалі ў гэтай галіне, то бок там спецыялісты, якія выбіралі гэтыя сервера, яны разумеюць тое, што яны бяспечныя. Як шмат людзей маюць доступ да іх? Вельмі няшмат. Ну там, я не буду казаць лічбы, я насамрэч нават не ведаю дакладна, але там да 3, я думаю.
Мне яшчэ цікава чыста тэхнічна, так? Як гэтыя базы ўвогуле можна было з аднаго месца ўзяць і ў іншае перанесці? То бок гэта проста ўсё онлайн рабілася? Конечно, онлайн выцягвалася, пампавалася онлайн. Я ведаю, што гэта было даволі цяжка арганізаваць. На гэтай ж месцы трэба шмат там памяці, выкачаць і часу. Таму, напрыклад, у нас выкачаны былі запісы, размовы, які записывал МУЗ грамадзян Беларусі і сваіх супрацоўнікаў, большасць супрацоўнікаў. Там па запісах, напрыклад, у нас ёсць 50 000 гадзін гэтых размоў. Ну, гэта, калі гэта праслухоўваць, гэта я не ведаю, колькі год трэба сядзець і праслухоўваць. Але па відэо ўжо выкачалася там не столькі шмат, як хацелася бы. Ёсць нейкі віды матэрыяла, ведаю, з турам, але іх не нашмат. Я думаю, большасць кіберпартызаны выставлялі ў сваіх роліках. Просто не хапіла там ці часу, ці магчымасцяў. Але так, гэта была праца вельмі такая нон-стоп, выкачванне гэтых дадзеных. Ну і потым трэба іх захаваць, зразумела, што бяспечна. Але што самае галоўнае, настроіць пошук, таму што выкачаць гэта базы, гэта адзіныя. Але як ты будзеш з імі працаваць, як ты будзеш шукаць інфармацыю ў розных базах, ну, закідваць гэты запрос, знаходзіць гэтую інфармацыю ў такім фармаце, каб людзі ўвогуле маглі гэта выкарыстоўваць, каб гэта было бяспечна, каб мы маглі там не перакідваць усю інфармацыю. Ну, таму што мы дамовіліся, у нас таксама ёсць правіла на гэтым накірунку, што там людзей, які звязаны з рэжымам, і гэта зразумела, што яны звязаны, в прынцыпе, ўсё равно можна нават перакідваць пашпарты, дадзеныя пашпартоў, ці там адрас, ну, такія асабістыя звесткі. Тыя, хто не звязаны, ці там не зразумела, то мы ўсё ж такі там спрабуем проста там некую гісторыю распавядаць. Вось там мы лічым, што там гэта бяспечны чалавек, таму-то і таму-то, але ўжо без такіх асабістых звестак. Ну, гэта настрайваць, насамрэч, столькі працы у нас не ўсіх, ну, зразумела, я казала, там амаль што там 3 чалавек. І гэта на іх адказнасці рабіць гэтыя прабівы, рабіць гэтыя там пошукі, гэта потым перакідваць там тым жа журналістам, экспертам, спецслужбам, я маю на ўвазе, там, прыклад, супрацы з Украінай, і не перакідваць ніякае там адчувальныя ў нейкі моманты. Гэта столькі часу і тых же самых рэсурсаў выходзіць, гэта велізарная праца. А гэта рабілася выключна дыстанцыйна, ці хтосьці на месцы павінен быў дапамагчы? Выкачаць ці ўзлом рабіць? Узлом сам, так проста. У гэты ўзлом на МУЗ, так, партызаны на зямлі дапамагалі. Яны зрабілі, так сказаць, першы доступ, потым унутры сістэмы працавалі онлайн, але першы вось гэты крок, ён быў зроблены партызанамі на зямлі. І наколькі дорага ўтрымліваць усе гэтыя звесткі? Я так разумею, што гэта інфраструктура каштуе грошай проста, каб месца на серверы займаць. Это такі больное пытанне, таму што мы шукаем грошы на тое, каб проста мець магчымасць гэта ўсё падтрымліваць. Гэта для нас абсалютны прыярытэт. Ну, быў час, калі мы выкарыстоўвалі свае асаблівыя рэсурсы, каб гэта пакрыць, таму што, ну, зноў жа прыярытэт, і проста не было там, напрыклад, ні донатаў, ні магчымасці там атрымаць гранты. Гэта цяжкая праца, таму што мы працуем усё роўна ў шэрай зоне для тых жа донараў. Таму, канешне, гэта каштуе грошаў. Ты не можаш назваць суму? Не магу. А ты можаш сказаць, колькі там прыкладна атак, акцый робіцца на працягу года кіберпартызанамі? Ведаю, што там шмат што замарожанага ў сэнсе таго, што атрымалі доступ, проста падтрымліваюць яго час ад часу, але гэта больш закансервавана на той момант, калі гэта спатрэбіцца. Таму што стратэгічна трэба разумець, калі ты ламаеш нешта і зараз гэта будзе паўплываць на сітуацыю, гэта можа проста не спрацаваць для грамадства. Я думаю, што можа даходзіць нават да 100. Там вельмі, мне казалі, вельмі маштабна, вельмі шмат, і насамрэч нават не хапае рук усё апрацоўваць. Настолькі велізарны зараз досвед і магчымасці ў кіберпартызанаў. Пачыналі кіберы з атакаў на базы МУЗ, шырокі розгалас, суперрэзананс. А апошняе часам, што мы там бачым, узлом ДСААФа ці там сайта Пресбола, ну, то бок выглядае, што ўзровень, прям скажам, падае. Ну, гэта неправда. Пасля МУЗа была чыгунка. Пасля чыгункі з такіх вялікіх, я думаю, гэта раскамнагляд. Насамрэч, гэта была вялікая праца. Ніхто там з расійскіх групаў нічога падобнага не зрабіў.
Шмат чаго выкрылася, шмат якой цікавай інфармацыі мы перадалі таксама журналістаў. Ну, запошняе, я думаю, такая, якая прагучала, гэта БДУ. Тое, што ты казала пра прэсбол, гэта хутчэй у нас ёсць такая кампанія «Пятница да фейсніца». Просто гэта трэба разлічваць, што у нас ёсць праца, там, атакі на сістэмы, унутры сістэмы, а ёсць просто дэфейс. Дэфейс — это значит, ну, там, вось, памяняць вокладкі на сайце. Гэта не залезці ўнутры сістэмы, не спампаваць нейкую інфармацыю, гэта просто, вось, ну, там, вельмі лёгкага ўзроўня, да, атака нават не займае шмат часу. Гэта просто робіцца для таго, каб падтрымліваць, каб, мабыць, там, прывабіць і нават далучыць людзей да гэтых атакаў. Яны нам насамрэч скідвалі вельмі цікавыя там арт свае працы, каб выкласці на гэтыя сайты. Гэта просто час ад часу, нешта сур'ёзнага не заўсёды ідзе ў паблік, зноў жа, таму што, ну, кіберпартызаны не хочуць губляць гэты доступ, які вельмі карысны, што вось могуць, тое выкладваюць, але ж там, ну, кожныя там пэўныя, я не ведаю, там 4-3 месяцы нешта, мне падаецца, такое больш сур'ёзным выходзіць у паблік, зноў жа, што магчыма. Ну і пра шмат, што проста мы не можам казаць. У чым сэнс 3 разы ўзламваць акадэмію кіравання Лукашэнкі? Не 3 разы, нават болей. Гэта, ну, гэта адбываецца, калі там, напрыклад, трэба нешта выкласці цікавае, там, зварот палка Касця Каліноўскага, ці там на дзень волі, нешта такое. Як сваю пляцоўку выкарыстоўваць? Ну, як свая пляцоўка, так, данясенне інфармацыі. Ну, добра, калі яны з таго боку пачытаюць. Чаму не? Гэта ўсім карысна. Гэта, насамрэч, вельмі весяліць беларусаў. Яны там клёва, вось, ну, зноў жа гэта зрабілі. Ну, гэта весела. Пасля атакі на БДУ Пазняк заявіў, што вы знішчаеце беларускую дзяржаўнасць. Ёсць такая. Што вы думаеце пра гэта? Я размаўляла асабіста з Зінаном Станіславовичам. У нас быў шэраг бесед наконт непасрэдна гэтай атакі. Зразумела, што і без гэтай атакі мы на сувязі. Ён гэта выказваў асабіста, але мы не пагадзіліся з ягонай ацэнкай. Я перадала гэта удзельнікам, мы гэта абмяркоўвалі, ну, не супалі, гэта бывае. Ёсць розныя падыходы. Ён можа не ў поўнай меры разумее гэтую атаку і вынікі, і як гэта паўплывае, то бок там тэхналагічна мы не можам знішчыць такую установу, як БДУ. І насамрэч там ужо і яны троху вяртаюцца там да сваёй працы, там, напрыклад, там выплочваюць заробкі. То бок гэта розная пазіцыя, так? Але ў гэтым артыкулу мне не спадабалася пару рэчаў, не толькі мне. Там не зусім праўдзівая інфармацыя, не па атаке, па іншых. Але гэта мы абмяркуем асабіста. Не хочаш зараз агучваць? Не, мы можам. Агуч, калі ласка, так, што вас зачапіла? Ну, там былі заўвагі наконт інтэрв'ю, што мы пайшлі там справаздачацца ці там сябе неяк выгарожваць у зеркала. Ну, гэта ўвогуле было не звязанае, гэта інтэрв'ю з БДУ. Хутчэй, я заўсёды, ну, не заўсёды, але ў большасці выпадкаў я атрымоўваю запросы ад журналістаў. Ну, ці яны даходзяць на бот, але яны прысылаюцца мне. Але зараз ужо ёсць шэраг кантактаў, мне проста напрямую пішуць. І журналістка «Зеркала» звярнулася да нас наконт інтэрв'ю, які выходзіць на нашым канале. Мы ў пэўны час вырашылі паказваць нашых ананімных кіберпартызанаў. Ну, паказваць без адчувальнай інфармацыі, зразумела, але проста паказваць матывацыю людзей, чаму яны далучыліся, на якіх праектах працуюць, які ў іх каштоўнасці, што яны думаюць пра палітыкаў таксама, каб людзі разумелі, што за кіберпартызанамі звычайна людзі беларусы, якім баліць, якія змагаюцца. Нічога там спецыфічнага, ну, просто там у іх, там, не ведаю, жыцці ці ведах няма. Яны проста вось выбралі гэты шлях, зрабілі такі волевы выбор, і мы хотим паказаць. Ёсць розныя характары, ёсць розныя людзі. Вельмі мы так асцярожна робім гэта інтэрв'ю. І вось да нас звярнулася журналістка, ці можна нешта падобнае ўзяць гэта інтэрв'ю з аднім з удзельнікаў. Мы шмат пра гэта ўнутры размаўлялі, ці там бяспечна, каго можна вылучыць, з кім можна пра гэта пагаварыць. І вось так гэта інтэрв'ю і здарылася. Ну, ніяк гэта не было звязана, напрыклад, з атакай БДУ. Ну і зразумела, там таксама узгадваецца пра пратаколы таго, каго мы набіраем, як увогуле працуе рэкруцінг. Ну і зразумела, там, ну, гэта не
не поўнасцю працуе так, як прадставіў гэта Зянон Станіславович. Я правильно разумею, што гэта абвінавачванне ў тым, што агенты ФСБ могуць ён падумаў, там быў проста апісанне сітуацыі, як стваралася група ў 2020 годзе. Там пэўную частку распавёў удзельнік, но зразумела, што там дэталі, як яны адзін аднаго правяралі, ён гэта не распавёў. І мы не распавядзем гэта ні журналістам, ні Зянону Станіславовичу, нікому яшчэ, таму што гэта вельмі важная адчувальная інфармацыя. Зянон Станіславович зрабіў проста высновы, што вось так гэта працуе, трэба там вырашыць нейкую задачу, галаваломку, і все, ты ўжо ў групе. Ну, канешне, гэта так не працуе. Можа, гэта не так добра мы гэта перадалі, ці проста, журналісты бываюць, там выразаюць, ці там, як зразумелі, так і перадалі. Як бы вось гэта я хачу таксама абмеркаваць, таму што, канешне, такую адчувальную інфармацыю нікому мы не будзем казаць, я нават не ведаю ўсіх, там часткова нейкае разуменне, але там даволі сур'ёзныя пратаколы і магчымасць там агентаў, канешне, яна заўсёды ёсць. І мы разумеем гэтыя рызыкі, і мы таксама апрацоўваем вось гэтыя рызыкі таго, што вось калі там далучыцца, да нейкіх нават неадчувальных праектаў, вось што, як і чаму, на гэтым таксама ёсць вельмі сур'ёзная праца. Канешне, мы там робім усё, не там і можна потому што мы робім, зразумець, што хутчэй за ўсё агентаў там няма. Там апушчана было там з усіх атаку і атака на раскамнагляд, і атака на чыгунку. Такога кшталту атакі, зразумела, што гэта другі ўзровень. Хацелася бы, каб гэта таксама узгадвалася любымі актарамі, якія пра нас пішуць, улічваючы, канешне, і Зянона Станіславовича, і асэнсоўвалася гэта вось у кантэксце ўсіх атак, усёй працы. Крыцей, як вы верыфікуеце людзей, ты не раскажаш? Да я сама нават не ведаю. Так што не магу расказаць. Цытата яшчэ адна з допіса Пазняка, пра которую я хочу паговорыць. Давай. У людзей зараз такія эмоцыі, іх душыць рэжым з аднаго боку, а з іншага кіберпартызаны. Вось ты адчуваеш тут нейкую вашу віну за тое, што вы ускладняеце жыццё там звычайным беларусам праз нейкія акцыі? Не, віну мы не адчуваем. Віна, зразумела, што ляжыць на плячах рэжыма. Яны ствараюць гэтыя мовы, і нам прыходзіцца зараз браніць сваё, нам прыходзіцца зараз працаваць супраць гэтага рэжыму. Мы спрабуем не паўплываць на звычайных жыхароў тое, што мы казалі. Там, напрыклад, ствараць нейкія рызыкі там для жыцця, для здароўя. Зразумела, што нейкія рэчы ўсё роўна паўплываюць. Напрыклад, чыгунка не хадзіла. Немагчыма было купіць квіткі ў лютым 22 года. Большасць людзей, не ведаю, 95% пісала нам, што нічога, мы разумеем, людзі ў турмах, пачакаем, не даедзем, увогуле нават даже не выбачайцеся. Таму што я выбачалася, насамрэч, у той момант. Я казала, вось там, прабачце, што там немагчыма зараз даехаць, гэта не была асноўная мэта. І нам такі, перастаньце. Было пару паведамленняў, што вы нарабілі, як я там даеду, я не ведаю, кудысьці. Вось гэта вельмі незручна. Так прабачце, людзям у турме яшчэ больш незручна. Людзі пагінаюць зараз у краіне. Ім нават гэтае слова незручна не выкарыстаеш у бок, што яны зараз пражываюць. У кантэксце БДУ мне таксама троху гэта нагадала вось нейкія жалабы, як гэта было ў 2020 годзе, калі людзі сапраўды пісалі паклёпы на тое, што вельмі шумна на вуліцы, спаць не магу. То есть б'юць людзей, яны крычаць, а я вось не магу спаць, як жыць? Мне незручна, калі ласка. Робяцца такія рэчы. Зразумела, мы не хацім уплываць на звычайных людзей, але ў іх гэта не ўплывае на іх там асабістае жыццё, гэты ўзлом. У них ёсць зараз супер магчымасць пайсці зрабіць працу адміністрацыі, усіх тых адказных за палітычныя рэпрэсіі, за тых, хто рабіў гэтае пакаяльнае відэа, яны могуць пайсці і вось выкарыстаць гэтую магчымасць, каб пажаліцца на тое, што адбываецца. Вось гэтыя кіберпартызаны не нам жаліцца, а ісці і рабіць працу адміністрацыі і рэктара намного горш. Ісці казаць, мне вось дрэнна працуецца гэтыя умовы, я не магу зайсці ў свой камп'ютер, зрабіце нешта.
ну там дамовіцесь там неяк, ну пагаварыце там кулуарна, ну нешта, я не магу так працаваць. Гэта не да нас трэба ісці, гэта выкарыстоўваць гэтую магчымасць, каб ну, нейкім чынам рабіць жыццё горш для тых, хто зараз адказаны за рэпрэсіі. Шмат настаўнікаў былі рэпрэсаваны, шмат студэнтаў, і шмат людзей нам насамрэч пісала дзякуй. Студэнтаў пісала, мне настаўнікі былі прафесара нават тэлілі і казалі, што малайцы, там, публічна не скажам, але мы вас вельмі падтрымліваем. Асабліва ведаючы, што сябе прадстаўляе гэты рэктар, Кароль. Ён там вельмі цікавыя рэчы знайшліся. Не ведаю, ці яны будуць апублічаны, але там выкрываюцца не толькі... Ты не хочаш зараз апублічыць штосьці? Ну, слухай, ён там падтрымлівае яўна Расею. Там вельмі цікавыя жыццёвыя, так сказаць, прыключэнні абставіны. Пра гэта пакуль мы не вырашылі гэта казаць публічна, але там шмат пытанняў. Дзе мяжа для кіберпартызанаў? Вось якія атакі вы не будзеце рабіць, разумеючы, што ну, занадта шмат звычайных людзей пацерпяць, і як бы не. Ну, мы абмяркоўвалі гэта ну, проста ў такім глобальным кантэксце. Мы будзем рабіць усё магчымае, каб гэта не паўплывала на жыцці і здароўе звычайных людзей. І те гвалт супраць беларускай нацыі, беларускага народу, людзі ну, паміраюць у турмах зараз. І іх людзі становяцца інвалідамі. Рэпрэсіі працягваюцца, ну, і ніякая рэвалюцыя немагчымая без таго, што там ну, неяк прыйдзецца там пачакаць, ці там ну, будзе там на нейкі момант незручна. Гэта трэба прыняць у нейкім сэнсе, асабліва калі ты вось падтрымліваеш, ну явна там Зенона Станіславовича пісалі яго прыхільнікі, ці людзі, якія з імі звязаны. Ну, зразумела, што яны хочуць незалежную сваю краіну, ну а мы не хочам чакаць яшчэ 30 год. Мы змагаемся зараз, зноў жа, змагацца за сэрца і думкі беларусаў для нас больш важна, таму мы не змагаемся супраць іх. Мы змагаемся супраць рэжыма, яны гэта павінны, я спадзяюся, яны гэта і разумеюць. І нейкія атакі проста могуць нават выкарыстоўваць і дапамагаць нам таксама. І гэта абсалютна бяспечна рабіць. Яны могуць гнаць на нас, нават там ну, да рэжымных прыходзіць, жаліць і казаць, ну нешта ж, давайце, мабыць, мы там дамовімся. Там, ну, я казала гэта публічна і ўсе. Мы даволі адэкватная група. Па таму, як мы вядзем публічную працу, па таму, як мы вядзем свае кантакты з іншымі групамі, можна разумець, што мы даволі адэкватна і рэалістычна на гэта глядзім. І калі патрэбна, мы будзем там і удзельнічаць у перамовах, таму што мы б'емся за сваіх людзей, якія зараз закладнікі і знаходзяцца ў турмах. Як ты ўвогуле ставішся да пазняка? Я асабіста ці група? Ты асабіста. Можа, калі групы ёсць меркаванне? У нас няма агульнага меркавання, ёсць прыхільнікі, ёсць тыя, хто крытыкуюць, не разумеюць там палітыкі Зенона Станіславовича ў кантэксце крытыкі. Я даволі добра да яго стаўлюся, таму што у мяне ёсць пытанне, ёсць і я асабіста пра гэта казала, выказвала, ёсць крытычнае стаўленне, у меня таксама пытанне па таму, як гэты артыкул быў напісаны, але ўсё роўна гэта наша гісторыя, ён ужо ўвайшоў у гісторыю, ён вельмі важная фігура для нашай незалежнасці. І, ў прынцыпе, як чалавек, ён, як палітык, ён і харызматычны, ён ведае, як весці сваю палітычную ну, нейкую працу. У яго ёсць каштоўнасці, у яго ёсць ідэалогія. Нам гэтага не хапае ў палітычным жыцці, нам не хапае больш такіх актыўных, ідэалагічных людзей. І ён умее ствараць поводы, медыа-поводы нейкі пра яго кажуць, ён можа перакрыць нават там рэжымную павестку. А гэта не вельмі часта здараецца, насамрэч. Паглядзець там на нейкія рэсурсы заходзіш апазіцыйныя ці там беларускіх палітычных сілаў, і там усё пра Лукашэнку, пра рэжым, пра яшчэ што-то. А Зенон выходзіць, нешта там кажа, нешта распавядае, і там потым кажуць, хаця б пра яго гавораць, а не пра рэжым. Ну і ў прынцыпе ёсць, як я ўжо казала, крытыка.
Але ёсць у яго і там стратэгічнае бачанне ў кантэксце нацыянальнага адраджэння, што, я думаю, варта паслухаць. То бок ёсць тое, чаму можна павучыцца, але трэба таксама спадзявацца на сябе, працаваць, як вы лічыце, таму што як мы лічым, для нас няма такіх аўтарытэтаў, які нам скажуць, як мы павінны рабіць сваю працу. Мы ўжо даволі разумеем і сталі экспертамі ў гэтай галіне. Я давяраю кіберпартызанам у гэтым сэнсе больш, нават у стратэгічным накірунку, потому што трэба ламаць і што рабіць. Мы партнерымся з палком Костуся Каліновскага. У нас ёсць эксперты, якія нам таксама дапамагаюць, так што такого адзінага аўтарытэта мы не маем і раім нікому не мець і не будаваць. Чаму тое, чым займаюцца кіберпартызаны, гэта не кібертэрарызм? Потому что... А что такое кібертэрарызм? Гэта ўжо негатыўная афарбоўка, так? То бок гэта злачынства, за якое пасля вам могуць прыляцець нейкія крымінальныя справы. Чаму мы не займаемся? Таму што нас прымае Еўропа і міжнародныя структуры. Таму што меня приглашают на розных канферэнцыі. Я зараз, насамрэч, много камунікую і з структурамі міжнароднымі вельмі вядомымі, якія таксама раяцца і пытаюць наш фідбэк на то, як, напрыклад, трэба характарызаваць іх актывізм, якія правілы, напрыклад, ёсць, як увогуле гэта ацэньваць і як не пазваляць насамрэч кібертэрарызм. Я запытвалася ў спецыяліста West Point, гэта амерыканскага вельмі знакамітага структуры, чалавека, які таксама працаваў у НАТО па міжнароднай юрыдычнай працы таксама, і гэты чалавек спецыяліст, і ягоныя калегі казалі, што мы нават не парушаем ніякое міжнароднае права. Паколькі мы фокусуемся на Беларусі, мы дапамагаем Украіне, гэта наша ўнутраная справа. Калі мы разглядаем першы пункт, другі пункт, мы дапамагаем Украіне, у нас ёсць правілы, у нас ёсць зразумелая палітыка, мы на кантакце, мы даволі цэнтралізаваная група у адрозненні ад іншых актывісцкіх груп, і у нас даволі такая публічная і адчыненая у гэтым сэнсе падтрымка. Ніхто нас з тых структур, якім мы давяраем, які доўга працуюць, якія аснованы на еўрапейскіх каштоўнасцях, на законе, ніхто да нас не звяртаўся з тым, што мы робім нейкае злачынства. Больш за тое, я лічу, што шмат хто выказваў падтрымку і кажуць пра тое, што вы вельмі цікавая, добрая група, і мы жадаем вам поспехаў. Таму што ёсць спосабы рабіць нейкія радыкальныя рэчы фізічнага кшталту, а ёсць метады, як у нас, крэатыўна, мабыць, не вельмі добрае слова, але тыя метады, якімі выкарыстоўваем свой розум, свае разуменне супраць фізічнага гвалту, які выкарыстоўвае рэжым. Мы не апускаемся да яго ўзроўня, мы знаходзім новыя спосабы, як сябе абараніць і як супрацьдзейнічаць рэжыму, і гэта даволі высока ацэньваецца. А дзе мяжа паміж кіберактывізмам і кібертэрарызмам? Дзе яна праходзіць? Добрае пытанне. Няма, я думаю, ці можа ёсць, мы проста не ведаем гэтай лініі. Калі ты праводзіш нейкія атакі толькі каб зрушыць жыццё, паплываць на жыццё людзей, не толькі, наверное, звычайных грамадзян, але і рэжымных, ці дыктатарскіх, гледзячы на той, якой краіне, гэта можа асэнсоўваць. Але ж тут трэба глядзець на кожны кейс, на тое, што здзяйсняе рэжым, якія метады, напрыклад, у вайне таксама, там ужо іншыя правілы. Яны павінны падпарадкоўвацца міжнародным правілам, а правілы ўсё роўна вядзення кібервайны пакуль такіх рэалістычных і прынятых няма. Яны спрабуюць выкарыстоўваць тое, што прынята для звычайных баявых дзеянняў, але не для кібердзеянняў. Я ведаю, што зараз гэта вялікая размова вядзецца, яны спрабуюць нешта прапісаць, прадумаць, каб гэта сапраўды працавала, і гэта можна ужо было б адкрэсліць, што актывізм, што кіберваеннае дзеянне, што кібертэрарызм, што гэта з'яўляецца. На кібертэрарызм, я думаю, таксама можна взяць прыклад хакінга розных кампаній, злівы гэтай інфармацыі, проста таму што людзям па фану, як кажуць, гэта рабіць. Калі гэта палітычная
праца, актывізм, як у нашым кантэксце, гэта ўжо больш успрымаецца як кіберактывізм, а не тэрарызм. Сябры, калі вам падабаецца гэтае відэа, калі ласка, пастаўце лайк. Гэта дапаможа нам трапіць у тренды Ютуба, і больш людзей зможа пабачыць гэтае і іншае нашае відэа. Дзякуй, што вы з намі. Кіберпартызаны ускладнілі наступ на Кіеў, калі паралізавалі чыгунку на некалькі тыдняў, наколькі я памятаю. Можаш расказаць пра тую акцыю? Канешне. Я ведаю, на гэта потым уже мне давялі, што насамрэч праца па чыгунцы пачалася яшчэ ў 21 годзе, дзесьці ў лістападзе. Таму што, ў прынцыпе, пазіцыя супраціў была, таму што акцыі ў супраціў, напрыклад, былі яшчэ летам 21 года, на чыгунцы там яны закладвалі провалку. І гэта рабілася таму, што гэта вельмі важная стратэгічная інфраструктура. І было важна на тот момант, да пачатку вайны, паказаць, што Лукашенко не кантралюе чыгунку, не кантралюе сваю вельмі важную інфраструктуру, якая звязвае там пастаўкі з Расіі, з Кітаю і Еўропу, напрыклад. І нават гэта не дзеля там, я не ведаю, беларусаў у гэтым кантэксце, а дзеля тых партнераў, якія будуць, мы не можам працаваць, калі такое здараецца. Вось это такі, у нейкім сэнсе, крэатыўны ціск, каб згоршыць сітуацыю для рэжыма. Калі пачаліся ўсе гэтыя чуткі з пачаткам нейкай аперацыі ваеннай з боку Расіі, то, зразумела, прыярытэт стаў нават больш. І ўжо калі зайшлі расійскія войска ў Беларусі, яшчэ да пачатку вайны, адбылася першая атака. Публічная. Насамрэч, не публічныя былі атакі да гэтага, каб паглядзець на іх рэакцыю, увогуле зразумець, як гэта больш-менш працуе. Яны тады нават не дадумаліся, што гэта кіберпартызаны, яны не змянілі свае нейкія сістэмы бяспекі, што проста вельмі жудасна гэта разумець, што вось у 21 веке, па-першае, такая ключовая інфраструктура не абараняецца. Дадзеныя беларусаў, нават тых, хто працуе на рэжым, яны не абараняюцца, і пра гэта яны нават не думаюць. Но калі кажам так пра рэжым, пра чыгунку, то першая атака не публічная, потым вайскоўцы зайшлі, была публічная атака. У гэты час кіберпартызаны насамрэч мелі ўжо доступ да аўтаматычнай сістэмы, якая адказвае ўвогуле за ўсё, як размяркоўваюцца маршруты, за семафоры, за ўсе такія рэчы, і яны насамрэч у той момант не адрубілі яе, таму што не ведалі наступства. Былі рызыкі, што гэта можа стварыць нейкую экстрэмальную сітуацыю для звычайных жыхароў. У нас насамрэч ёсць кодекс кіберпартызана, і у нас ёсць там нейкая сводка правіл агульных, вось адно з іх, і мы пра гэта кажам публічна, што спрабуем не паўплываць на звычайных грамадзян, наколькі гэта магчыма. Але мы зрабілі гэтую атаку публічна, не ведаем, наколькі яна была эфектыўная, у сэнсе, што яны паўплывалі на камерцыйныя цягнікі. І такая логіка была, што вось паўплываць на гэты, і калі яны прыпыняць свой рух, то гэта таксама можа паўплываць на ваенныя. Цяжка сказаць, як гэта адбылося, але што было добрае, гэта тое, што там былі супрацоўнікі чыгункі, напрыклад, яны звярнуліся да кіберпартызанаў, і ўжо на наступны раз, калі пачалася вайна, было разуменне, што як рабіць з гэтай аўтаматычнай сістэмай. І ўжо ў той момант у іх было 2 атакі у лютым і ў пачатку сакавіка, калі атрымалася яе атрубіць, і былі вельмі вялікія рызыкі для ваенных з Расіі, а яшчэ яны разумелі, што расійская чыгунка, яна же супрацоўнічанне іх неяк яны ўваходзяць у сістэму БелЖД, і таму для іх проста яшчэ рызыкі увялічваюцца, калі вось партызаны перакінуцца на іхнюю сістэму. Так што ў гэты момант яны проста вырашылі не карыстацца. На працягу нам кажуць эксперты, амаль што 2 тыдняў яны проста не выкарыстоўвалі. Мы ўвогуле лічым, што гэта самая важная была атака і ёсць, таму што гэта напрамую
магчыма, захавала некаму жыццё, і гэта зразумела, што самае галоўнае. Можаш расказаць, што сёння ўяўляе сябе супраціў? Мы пра яго ўжо сёння трошку гаварылі. Цяжка казаць, што вось там у нас ёсць пэўныя поспехі. Паўплывала, зразумела, што вайна вельмі, таму што большая частка непасрэдна актыўных, яны паехалі ва ўкраіну, яны ўступілі ў полк Костася Каліноўскага, і зараз ніяк не могуць удзельнічаць у развіцці супраціў. Хаця, насамрэч, у нас засталіся людзі ўнутры Беларусі, але мы лічым, што там нейкія акцыі зараз гэта не суадносіцца з рызыкамі, што яны могуць атрымаць, і не той момант у нейкім сэнсе. Але праца ўсё роўна ідзе больш у такім палітычным накірунку. У нас ёсць прадстаўнік па маладзёвай палітыцы Яраслаў Грыгораў, які там працуе з нейкімі маладзёвымі групамі. Таксама ён уступіў у Коордынацыйную раду, што таксама мы лічым добра мець сувязь з рознымі структурамі, і ён таксама прадстаўляе і кіберпартызанаў у нейкім сэнсе, таму што гэта частка супраціў. Але я думаю, кіберпартызаны зараз такі самыя актыўныя і ў нейкім сэнсе галоўныя ў супраціў, таму што так здарылася, не шмат хто можа бяспечна шмат гэтым займацца. Праца ідзе не вельмі хутка, але ўсё роўна ідзе, і там ёсць размовы пра стварэнне больш шырокага руху, як людзям да гэтага далучацца, але і пра акцыі ўнутры Беларусі, але не толькі ўнутры Беларусі. Твая цытата. Калі 10 000 беларусаў уступяць у полк Каліноўскага, тады ў нас з'явіцца шанец на перамогу. Гэта меркаванне тваё, кіберпартызан ці супраціў? Я гэтае слова цытавала аднаго з удзельнікаў кіберпартызанаў, гэта нават не мае словы, усе пагадзіліся з гэтым, я таксама з гэтым згодна. Но гэта такая лічба, зразумела, што можа вар'іравацца, але вось так прыкладна, чым больш, тым лепей. Гэта вельмі паўплывае на сітуацыю і з боку краіны, і з шэрагу заходніх, можа, краінаў. Канешне, чым больш людзей удзельнічае ў гэтым, тым хутчэй змены могуць здарыцца ў Беларусі. На думку кіберпартызанаў, толькі сілавы сцэнар можа прывесці да пераменаў у Беларусі? Нават калі мы прызываем людзей уступаць у полк Костася Каліноўскага, гэта не значыць, што мы толькі плануем той жа самы сілавы сцэнар. Гэта азначае і дапамогу ўкраіне, і больш хуткай паразе, зразумела, Расіі. Гэта стварае велізарнейшы ціск на рэжымных людзей, таму што яны толькі адказваюць на нейкую сілу. Вось зараз так адбываецца. Яны не разумеюць заклікаў пра дэмакратыю, пра правы, пра чалавечнасць, нават пра нейкую маральнасць. Няма ніякага адказу, мы бачым гэта з 20-го года. Адзінае, што яны баяцца, гэта магчымасць беларусаў абараніць саміх сябе, і калі прыйдзецца ў сілавым кантэксце. Стварэнне гэтай сілы можа без усялякіх сілавых насамрэч дзеянняў стварыць магчымасці да нейкага кшталту перамоваў. Ці з Лукашэнкам, ці без Лукашэнка, але гэта ўсё роўна магчымасць. Таму галоўнае будаваць гэтую сілу і быць гатовымі яе выкарыстоўваць. Але гэта не значыць, што там полк пойдзе, пачне там нейкую грамадзянскую вайну, хаця ўвогуле не думаю, што яна будзе, таму што ўсё роўна большасць, хаця зразумела, ёсць заўсёды пытанне да нейтральных людзей, але ўсё роўна большасць змены за тое, каб спыніць гэты гвалт, які працягваецца ўжо колькі Лукашенка сядзіць, але вось у такім маштабе працягваецца, канешне, вось апошнія 3 гады. Таму, канешне, вось гэта асноўная, мы лічым, сіла не адзіная, нам ўсё роўна патрэбны і дыпламатычны складнік, і палітычны складнік, і такі агульны рух, каб людзі ў Беларусі маглі далучацца да гэтага, таму што ўсё роўна галоўны чалавечы рэсурс — гэта беларусы ўнутры Беларусі, толькі яны могуць патрабаваць гэтай зменаў. І, канешне, магчыма, сцэнары нейкіх пратэстаў мы разглядаем. Ёсць розныя сцэнары, гэта ж таксама залежыць і ад вайны зараз, ад вынікаў, дзе спыніцца ў нейкім сэнсе Украіна. Шмат якіх сцэнараў мы разглядаем. Мы не гатуемся толькі да аднаго, мы гатуемся да шмат якіх. І, канешне, лепей за ўсё, калі б мы працавалі ў нейкай звязкі з іншымі групамі. Пакуль што гэта не адбываецца так, як, я думаю, шмат беларусаў хочуць, каб адбывалася. Супраціў, у прынцыпе, ад пачатку заявлялі пра тое, што яны падтрымліваюць сілавы сцэнар да радыкальных нейкіх дзеянняў, рухаў.
акцый, актаў і так далей. І вось зараз ёсць як бы пэўная грамадская згода, так? Ёсць і Пол Каліноўскага, ёсць і Сахашчык і паспалітае рушэнне, ёсць там Белпол, Байпол, як бы розныя кірункі сілавых актараў ёсць, але па-ранейшаму як бы нічога не змянілася. Вось як бы чаму і што далей, і ці як бы ёсць у гэтым сэнс? Конечно, ёсць сэнс, просто трэба ж аналізаваць сітуацыю, якой мы жывём. Зараз не хапае у нас ресурсаў, ну гэта правда. І калі сітуацыя змяняецца, напрыклад, там адбываецца нейкі яшчэ бунт у Расіі, паход Прыгожына нам гэта паказаў, што ўсё магчыма. У Беларусі насамрэч сітуацыю можа вырашыць яшчэ меншая колькасць людзей, там сотні, умоўна кажучы, сотні байцоў, якія будуць гатовы, падрыхтаваны, і у рэжымных людзей мы ведаем дакладна, гэта інфармацыя ёсць не толькі ў нас, а ў структурах, пра якіх ты казала, што там не гатовы пагібаць за Лукашэнку, яны гатовы ўбіваць, яны не гатовы пагібаць. Таму шмат чаго можа вырашыць нават маленькая колькасць людзей, але гэта пры пэўных умовах. Ісці, заходзіць, ну гэта размова на гадзіну, але без гэтага вось ціску, без гэтай сілы мы лічым, што ўвогуле тады няма магчымасцяў. Да, барацьба за свабоду ў гісторыі патрабуе шмат якіх высілкаў, у тым ліку быць гатовым абараняць сваю краіну, асвабаждаць сваю краіну. Мы ў гэтым сэнсе не унікальныя. Зараз ідзе вось гэты працэс распаду Савецкага звязу, самай вялікай імперыі ў Еўропе ў 20 стагоддзі. І яна не адбываецца вельмі лёгка і прыемна, як мне б таксама хацелася, каб зараз там Лукашенко ці хто іншы патэлефанаваў нам і сказаў: «Усё, я сыходжу, давайце, усё, там всё зараз паврашаем». Гэта, канешне, было б ідэальна, но мы проста рэалістычна разумеем, гэта немагчыма. Яны толькі разумеюць, калі мы будзем мець магчымасць сябе абараняць і абараняць сваю незалежнасць і краіну. І гэта трэба шчыра казаць беларусам. Калі беларусам гэта не патрэбна, калі ёсць людзі, якія лічаць, што, мабыць, у складзе Расіі лепей, там, я не ведаю, і пры гэтым ваяваць там за гэтую краіну пагібаць. Гэта адзіны варыянт. Але ў 20-м годзе зараз мы бачым, што людзі на гэта не гатовыя, людзі гатовыя змагацца, і ўнутры Беларусі гатовыя, таму што свабода, яна мае сваю цэну. І гэта трэба разумець. Наперадзе 24-25 гады, гэта выбарчая кампанія ў Беларусі. Мы не ведаем, як яны пройдуць, але ці кіберпартызаны нейкім чынам рыхтуюцца да іх? Мы не рыхтуемся да спецыфічных датаў, мы рыхтуемся да спецыфічных момантаў, якія могуць адбыцца падчас гэтых падзей, а могуць не адбыцца. Таму вось нейкай спецыяльнай падрыхтоўкі няма. Мы ўвогуле выступалі, як мы выступалі падчас рэферэндума, як мы выступаем зараз, гэта актыўны байкот. Не трэба ўдзельнічаць у праграмах і выбарах рэжыма. Гэта несапраўдныя выбары, зразумела. У нас ёсць альтэрнатыва, як вы можаце дапамагчы, да чаго вы можаце далучыцца. Нават калі у вас няма магчымасці ехаць у полк, можна далучыцца да рэзерва палка, можна дапамагчы нам. Не толькі тэхнічныя спецыялісты нам патрэбны. Ёсць і іншыя нейкія супольнасці, актыўнасці, там лепей так, гэта чытаць нават навіны, клапоціцца пра сваю бяспеку, гэта вельмі важна зараз, таму што нам патрэбны нашыя людзі, нам, зразумела, лепш за ўсё, каб яны былі на свабодзе. То бок ёсць шэраг ініцыятываў і крокаў, якія людзі могуць рабіць замест вось гэтых выбараў. Лепей за ўсё ўвогуле да гэтага падыходзіць, але калі вось у нейкія спецыфічныя моманты, гэта таксама можна даносіць. Вось мы насамрэч абмяркоўвалі гэта з рознымі ініцыятывамі. Я не думаю, што там толькі кіберпартызаны гэта павінны рабіць, гэта павінны ісці вось ад кожнага, што вы можаце зрабіць, каб заставацца на сувязі, каб паўплываць нават на тое, што адбываецца за межу. Я маю на ўвазе там кабінет, каардынацыйная рада. Нейкіх там спецыфічных, мы працуем там, і кіберпартызаны там руйнуюць сістэмы і знаходзяць інфармацыю, не гледзячы на тое, калі там гэтыя кампаніі, калі гэта выбары будуць адбывацца, ці ўвогуле яны будуць адбывацца. У 24-25 годзе сітуацыя можа змяніцца і за кошт вайны.
Мы гатуемся хутчэй да гэтых падзей, чым да проста выбараў, якія там рэжым спрабуе рабіць. А ёсць у кіберпартызан умоўна свой там у байпола план перамога. Вось у кіберпартызан, што будзе нейкі там чорны лебедзь, дзень X, калі нічога не будзе зразумела, ну умоўна там вагнераўцы ідуць на Маскву і там даходзяць да Масквы, так? Штосьці такое, што вы там запусціце ў такой сітуацыі? Конечно, ёсць. Но мы гэта ж і пра гэта казалі і падчас вось такіх больш актыўных дзеянняў з баку супраціў. Ёсць план ад кіберпартызанаў, ёсць план там, як звязацца, як актывізаваць, мабілізаваць людзей. Гэта абмяркоўваецца з палком, у палка таксама ёсць гэтае разуменне. У іх не шмат людзей там, напрыклад, публічна выступаюць, хаця насамрэч даволі многа людзей там выказваюць сваё меркаванне ці там даюць інтэрв'ю і выказваюць сваю пазіцыю, але шмат спецыялістаў, і якія былі ў сістэме і якія былі ваеннымі, яны знаходзяцца там, яны таксама маюць і сваё бачанне, і планы, гэта разглядаецца, і мы гатовімся да розных сцэнароў. Ну, план перамога, ён жа таксама пра гэта, як мабілізаваць людзей, куды што ісці, як дамаўляцца, куды там, якія, не ведаю, там, ці там ведомства, ці нейкія, не ведаю, зданні захопліваць і гэтак далей. Ну, это вось такого кшталту падрыхтоўка, каб пратэст не адбыўся, як ён быў у 2020 годзе, а каб быў больш арганізаваны. Ты ўжо згадвала пра тое, што працуеш і пазнаёмілася са Шчыгельскім з метром, который ўжо пасля прывёў таму супраціву і так далей, крацей пайшла гісторыя рухацца далей. Што вас звязвае сёння? Наколькі вы ў шчыльных стасунках знаходзіцеся? Я б сказала, нават у такіх даволі сяброўскіх стасунках, там, калі там трэба параіцца з чымсьці, там, я не ведаю, там, што рабіць, там, у кантэксце, я не ведаю, там, супрацы з якімсьці групамі, ці проста даведацца, што адбываецца ў палку, таму што не ўвесь час ёсць магчымасць звязацца са штабам, яны там паехалі па ваенных нейкіх справах на фронт, а нам трэба атрымаць, таму што ну, я перадаю гэтую інфармацыю ў групу, каб таксама атрымаць людзей там, у сітуацыі, распавядаць, каб было рэальнае разуменне, што адбываецца. І вось часта гэта робіцца праз міцера, просто так карысна адбываецца. Ну і зразумела, што мы працуем над рознымі праектамі, там і палітычна, і не толькі, па гэтых пытаннях на сувязі мы даволі часта. Ёсць і канферэнц-колы, там не толькі калі там я дазнаю нейкую інфармацыю, але і іншыя людзі падключаюцца. Там, ну, ёсць там і супраца з рознымі украінскімі калегамі, і там і з беларускімі, і проста па гэтых напрамках мы таксама працуем разам. Просто Зміцер Шчыгельскі, той чалавек, які быў на адных сазвонах з Кастусёвым, з Фядутам, калі яны планавалі захоп улады, і ў выніку тых, хто быў у Беларусі. Яны не планавалі захоп улады, яны там абмяркоўвалі розныя сцэнары захопу улады ў тым ліку. Але там, ну, на Зуме яны не планавалі з Кастусёвым. Па выніку людзі паехалі ў Маскву, іх пасадзілі, а Зміцер Шчыгельскі паспяхова працягнуў сваю палітычную кар'еру і ўсім раіць, як што рабіць. Ну, проста для мяне гэта пытанне, як бы, наколькі можна давяраць чалавеку, наколькі можна да яго прыслухоўвацца пасля, ну, вот такіх праколаў, якія адбыліся. Так ён адгаворваў ад гэтай паездкі. Ён выказваў свае там ваганні аб тым, што гэта можа быць падстава, но ён жа не можа кантраляваць дзеянні іншых людзей. Ён же там, ну, нейкі там камандзір, ён не камандуе супрацівамі, не камандуе кіберпартызанамі. Ён там, як ён звязаны з кіберпартызанамі, напрыклад, ён там спецыяльны прадстаўнік зараз наш ва ўкраіне. Мы яму давяраем. Там у нас ёсць і размовы, сазвоны нават там са Зміцерам праз там пэўныя механізмы, калі там кіберпартызаны могуць задаваць там тэкставыя нейкія пытанні яму, і ён там справаздачыцца. Вось, так што, ну, але ён же не там нейкі загадчык дзеянняў. Ён дае сваю ацэнку і заўсёды падкрэслівае рызыкі, якія існуюць. Кіберпартызаны таксама былі пэўны час у адной кааліцыі з Вольгай Карач у ШОСе, штабе аб'яднаных сіл. Была такая арганізацыя, не ведаю, гэта было пры табе ці не пры табе. Ну, я вось толькі заходзіла, я б не казала, што кіберпартызаны былі ў гэтым, ну, як афіцыйна там туды выходзілі, потому што мяне яшчэ не было, і ніхто там не мог удзельнічаць.
Ты ж можаш пра гэта ўвогуле сказаць, што гэта было, навошта? Там, да, добра не памятаю. Я думаю, была спроба, змейцер заўсёды там лічыць, што вельмі важна аб'ядноўваць высілкі, працаваць, там і спрабаваць працаваць разам, калі гэта магчыма. Гэта просто была спроба там аб'яднаць тых, хто, напрыклад, разумее і падтрымлівае сілавы сцэнар. У той момант гэта было такі маргінез у нейкім сэнсе, не шмат людзей далучылася. Я асабіста не вельмі ведала Ольгу Караш у той момант, але яе шмат глядзелі, там шмат нават нейкіх маіх знаёмых, не там ведаючы шмат там у палітыкі. Яна выказала желанне далучыцца, і там была вельмі адчыненая такая пляцоўка, там хто хацеў, той далучаўся. Не спрацавала, я ведаю, што у змейцера проста не спрацавала. Там таксама, мне падаецца, Павел Кулаженко удзельнічаў, як таксама адзін з прадстаўнікоў. Ёсць пытанне па гэтай асобе. Наколькі вы з ім кантактуеце? Ты асабіста, кіберпартызаны больш агульна? Кантактуем на сувязі, так. Ён таксама вылучаўся, скажам так, дзіўнымі заявамі сваімі. Паша спецыфічны чалавек, гэта праўда, так. Як вы да яго ставіцеся? Наколькі сур'ёзна ўспрымаеце? Слухай, чалавек паехаў ва Ўкраіну і зараз ваюе. Зразумела, мы гэта вельмі паважаем. Мы спадзяемся, што ўсё будзе добра і лічым яго смелым чалавекам. Але ці можа быць ён там лідарам чагосьці? Яго даволі кожны чалавек можа быць лідарам. Калі ў яго ёсць паспешнікі, калі людзі давяраюць, калі у яго ёсць пэўныя магчымасці, конечно, кожны можа быць. Мы ж не можам забараняць людзям быць, не ведаю. Не забараняць, так, але супрацоўнічаць можна, з кім мы супрацоўнічаем, з кім не супрацоўнічаем. Это права выбара тут ёсць. Конечно. В сувязі з гэтым, да, у мяне ёсць і пытанне пра ШОС, напрыклад, которое, у разуменні з боку выглядала, што яны хочуць ці дыскрэдытаваць офіс, ці стварыць яму нейкую альтэрнатыву. То бок яны працавалі на разлад, а не на тое, каб аб'яднаць усіх. Я не магу адказваць там, зразумела, за змейцера, за Пашу, але калі я думаю, што гэтае было разуменне, мабыць, ад іншых актараў, змейцер і Паша выйшлі з гэтага, таму што ў кібераў, напрыклад, быў загад на тое, каб не разлад, а непасрэдна супрацоўнічества. Калі гэта немагчыма рабіць тым жа офісам, офіс сам не выказваў жаданне. У той момант яны таксама так ставіліся больш там, вы там незразумелыя нейкія радыкалы, мы там сур'ёзныя палітыкі, вы там можа паразмаўляць з байполам, але з намі там не наш узровень. Добра, мы там працуем з іншымі, значыцца. Асабліва кіберпартызаны вельмі спакойна да гэтага ставіліся. І былі свае патрабаванні. ШОС, ён жа не спрацаваў, і ўсё, і змейцеру, і Паша з яго проста выйшлі. Яшчэ хочу спытаць пра прадстаўніка супраціву ў каардынацыйнай радзе Яраслава Григор'ева. Ён жа экс-прадстаўнік моладзевага парламента Лукашэнкі. Ён, наколькі нам вядома, меў кантакты з КДБ раней. Там кожны ў гэтым парламенце мелі непасрэдна там нейкім фармаце кантакты, так. Наколькі гэта акей супрацоўнічаць з людзьмі, которые раней мелі такія кантакты, і пра гэта ўжо вядома, яны не вельмі хаваюць гэты факт. Наколькі можна давяраць, калі ўжо быў прэцэдэнт? Давяраць увогуле не патрэбна нікому. Трэба час і высілкі на тое, каб будаваць гэты давер. Калі мы кажам проста пра нейкія кантакты з КДБ, амаль што ўся старая апазіцыя мела кантакты. Сядзела ў турме, іх дапрашвалі КДБшнікі. Это адна справа, іншая справа, калі ты там супрацоўнічаеш. Дзе доказы таго, што Яраслаў сапраўды супрацоўнічаў і па яго паклёпах некага пасадзілі? У мяне няма такіх. У нас таксама няма. Мы гэта вельмі сур'ёзна правяраем. Мы правяраем абсалютна ўсіх вельмі сур'ёзна, з кім мы супрацоўнічаем, каго мы прымаем каманду. Зразумела, што. І там не толькі ўзровень праверкі па базах з Яраславам быў, там вельмі такая дакладная была праверка з выкарыстаннем такіх сур'ёзных і, не ведаю, як гэта сказаць, каб не распавесці ўсё, але там чалавечы прафесійны фактар улічваны быў, і мы не толькі спадзяемся на базу, мы рабілі свой аналіз і базуючыся на такой асабістай прафесійнай праверцы. Конечно.
Это сур'ёзная праца, але ўсё роўно і ў Ярослава нет доступа да ніякай адчувальнай інфармацыі. Мы ж таксама аналізуем, што ён робіць, як ён робіць, і, у прынцыпе, задаволены яго працай, яго каштоўнасцямі. Ну, мы выбачаем там людзей з белпола і байпола, які па 20 год працавалі на рэжым, і там іх так падтрымліваюць беларусы, але потым тыя, хто там, я не ведаю, быў у БРСМ, ці там, ну, да, КДБшнікі прыходзілі да ўсіх моладзевых там ініцыятыў адразу, што не, мы з імі не можам, гэта не там нейкая здрада адразу. Ну, чалавек падрос, змяніў, зразумеў, асэнсаваў, і тады нават нічога дрэннага не рабіў. Ну, мэта, як ён гэта нам распавёў, у прынцыпе, мае сэнс. Ну, там мэта прабрацца ў гэтую там нейкія структуры, паўплываць ізнутры, ну, не атрымалася, зразумеў, што гэта была памылка. Ну, вось потым пачаў працаваць у другім накірунку, выйшаў у 20-м, робіць шмат для там нацыянальнага таго ж адраджэння, мае добрыя каштоўнасці, шмат працуе. У нас у гэтым кантэксце пытанняў няма. Ну, колькі ты лічыш правільным ставіць людзей, якія кантактавалі з рэжымам, ці былі там у межах структураў рэжыма, лідарамі ці прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў? То бок, наколькі гэта правільна, па-твойму? То бок, гэта ад безвыходнасці робіцца, што як кшталту альтэрнатывы няма? Ці ты лічыш, што варта рабіць іх прадстаўнікамі і дэмакратычных сілаў? Ну, па-першае, што такое дэмакратычныя сілы? Розныя ініцыятывы, структуры. Там, ну, калі мы там кажам, там кабінет, там полк з'яўляецца дэмакратычнай сілай, кіберпартызаны з'яўляецца, то гэта таксама з'яўляецца. Ну, калі мы берём агулам усе ініцыятывы, так. Ну, калі ёсць сур'ёзная ініцыятыва, яны могуць вылучаць кого заўгодна прадстаўнікам, яны паказваюць, яны робяць працу, паказваюць вынікі, людзі могуць іх падтрымаць і не падтрымаць. Я асабіста бы не хацела бачыць, як там, я не ведаю, прэм'ер-міністрам ці прэзідэнтам, там пераходнага ўрада ці потым урада, чалавека, вось, які працаваў шмат год на рэжым. Асабістае меркаванне. Але я разумею, што нам прыйдзецца супрацоўнічаць і з тымі, хто зараз там застаецца. У нас проста там пагроза таго ж паглыблення Расіі больш, чым там, я не ведаю, там тое, што нешта там эфектыўна не атрымаецца зрабіць з эканомікай, напрыклад. Нам трэба ўлічваць гэты фактар. У нас няма сваіх людзей, у нас няма кадравага рэзерву, каб мы маглі пакрыць абсалютна ўсе пазіцыі. Я лічу, што карысна не прымушаць, а нейкі прывабліваць людзей з таго боку, каб яны працавалі з намі. І добра, што людзі з таго боку перайшлі, добра, што там і там гэты прадстаўнікі байпола, і зараз белпола, там і талерчык той же самы, што яны прыйшлі да нас, да дэмакратычных, добра назовем, сілы, апазіцыі, і пачалі працаваць, таму што яны ведаюць, як тая сістэма працуе, яны могуць быць вельмі зразумела, што карыснымі, і адштурхоўвацца не трэба, трэба, наадварот, яшчэ больш прызываць, каб з таго боку прыходзілі. Ну, гэта такое цяжкое пытанне там ілюстрацыі, калі мы вось, ну, троху зараз узгадваем. Я асабіста не маю бачання, як абсалютна там ні з кім з рэжымах не супрацоўнічаць. Ну, там тыя, хто рабілі крымінальныя справы, тыя, хто адказны, хто камандаваў, гэта зразумела, там суд будзе вырашаць. Але тыя, хто там не мае нейкіх там сапраўдных крымінальных справ, ну, я думаю, што гэта мае сэнс супрацоўнічаць, мае сэнс іх перацягваць на наш бок. Бліц. EPAM ці Wargaming? А давай EPAM. Apple ці Android? Apple. Бургер ці дранікі? Дранікі. Стів Джобс ці Білл Гейтс? Давай Білл Гейтс. Вольскі ці Міхалок? Польскі. Сахашчык ці Кабанчук? Кабанчук. Барбі ці місія невыканальная 7? Не глядзела місію Барбі. Давай Барбі ці... Опенгеймер. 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 Чорная люстэрка ці гульня трону? Гульня трону. Кайф. Якая палітычная пазіцыя ў кіберпартызан? За што вы і за кого вы?
Ты ў сэнсе маеш на ўвазе там типа левыя правыя Ну кшталту того, так, зелёныя, якія ваши там лібертарыянцы. каштоўнасці, якіх палітыкаў вы падтрымліваеце? У нас ёсць розныя пазіцыі. Я думаю, над чым мы пагаджаемся, гэта то, што мы нацыянальна арыентаваныя, дэмакратычная група, якая выступае за гэтай каштоўнасці. Галоўнае гэта нацыянальны суверэнітэт, незалежнасць, вяртанне законнасці, шлях да Европы, то бок еўрапейскі выбар. У нас у кантэксце геапалітыкі былі даўно вельмі адчыненыя і прамыя і ну, вось, там, такія выказванні, які там без усялякіх мы і тем і тым, не, да, і нават пачатку вайны мы заўсёды казалі, там, я ў сваіх публічных і іншыя прадстаўнікі аб тым, што Расія наш вораг, мы гэта разумеем, гістарычна так склалася, і трэба гэта асэнсоўваць і працаваць, разумеючы гэта. Мы заўсёды зразумела падтрымлівалі Украіну і падтрымліваем. І геапалітычна таксама ўсё ёсць агульнае разуменне, там ніхто не спрабуе, а давайце, можа, неяк дамовімся з Расіяй, гэтага ўвогуле няма і не было нават да пачатку паўнамаштабнай вайны. З палітыкаў цяжка сказаць, гэта больш цяжкае пытанне. Ну, ці вы прызнаеце, напрыклад, там лідарства Ціханаўскай, як там лідара дэмакратычных сіл у Беларусі, ці ўсё ж такі вы стараецеся самі па сабе? Сёння мы Ціханаўскую падтрымліваем, заўтра там Латушку, паслязаўтра хтосьці новы прыйдзе. Ну, пазіцыя такая, што мы працуем з усімі. Працуем з усімі, а падтрымаць у чым? Тут таксама ж такое пытанне. У Святланы Ціханаўскай, як я разумею, як мы разумеем, няма амбіцый на там, узяцце ўлады. Это больш вось я там пра арганізацыю выбараў, неяк там нешта адбудзецца, але вось такіх палітычных амбіцый ну, на кшталту цяжка вось абазначыць. То есть незразумела, ці ёсць, ці няма, таму і цяжка таксама адказаць, ці падтрымліваем, ці не падтрымліваем. Увогуле я магу сваё меркаванне сказаць, але думаю, што шмат хто пагадзіцца. Ёсць такія 3 галоўныя пункты увогуле для палітыка. Першае – гэта мець гэтыя амбіцыі, то бок хацець узяць уладу, змагацца за ўладу. Таму што калі ты не змагаешся за ўладу, без розніцы дыктатарская ці дэмакратычная краіна, ну ты проста не палітык. То бок гэта першы пункт вельмі важны. Другі пункт – гэта умець балансаваць інтарэсы. Гэта ўжо датычыцца больш зразумела дэмакратаў, таму што палітык павінен і слухаць розных і неяк вось пазіцыю выбіраць там цэнтральную, што адбываецца, напрыклад, і ў нашай групе таксама, умець вось гэтую магчымасць там балансаваць. Але пры гэтым мець свае нейкія прынцыпы, прасоўваць сваю пазіцыю, гэта вось 3-й пункт. І ў нейкія такія моманты мець сілы і магчымасці ўзяць адказнасць і прынимаць рашэнне. То вось па гэтых пунктах трэба глядзець, хто адпавядае, хто не адпавядае. Разумееш, тут не праца на там, як у выбарах, да? Там ёсць нейкія праграмы палітычныя, ёсць палітыкі ці партыі, вось выбірайце. У нас сітуацыя так, мы працуем з тымі, хто сапраўды хоча змяніць сітуацыю ў Беларусі. Калі мы можам дапамагчы, калі яны могуць нам дапамагчы, вельмі добра. У нас шмат шэраг палітыкаў. Мы, я думаю, прызнаем, што зразумела, у Святланы Ціханаўскай ёсць такі спецыфічны статус, яна прызнаная замежнымі палітыкамі, як такі галоўны прадстаўнік дэмакратычных сіл у Беларусі. І з гэтым цяжка не пагадзіцца, і з гэтым можна працаваць, канешне. А чаму вы менавіта сталі адгалінаваннем ці аб'ядналіся з палком, а не з офісам Ціханаўскай, напрыклад? Ну, па-першае, такіх нават і размоў не было. Па-другое, ну, там, з таго боку, напрыклад, хаця і у нас таксама. Па-другое, заўсёды трэба ставіць пытанне навошта. Вось што гэта аб'яднанне можа даць. З палком у нас было там вельмі прынцыпіяльнае разуменне. У нас ёсць вынікі, мы ўжо працавалі, таму што аб'яднанне яно заўсёды не можа так здарыцца вось за 1 секунду мы там спадабаліся адзін аднаму. У такіх умовах, якіх мы працуем, трэба і давер, трэба разуменне, а яно толькі можа прыходзіць падчас працы, сумеснай працы. З офісам пакуль гэта ўвогуле не было магчымым. З палком было. З палком нам зразумелая іх стратэгія, іх сцэнары. Мы падзяляем гэтае бачанне і каштоўнасці, таму гэта было вельмі натуральна аб'яднаць высілкі,
павышаць давер, размаўляць, паўплываць адзін на аднаго таксама, што вельмі важна, ну і выбудоўваць нейкі таксама палітычны суб'ект, таму што аднаго сілавога кампанента ніколі недастаткова, нават у працы ў краіне, таму што там патрэбная і дапамога, і па там, юрыдычных пытаннях, і не толькі, таму ж палку, і гэта вельмі важна мець некае прадстаўніцтва. Мы былі гэтым зацікаўлены, мы не ўбачылі поспехаў у офіса, напрыклад. Ну, таму натуральнае рашэнне гэта было рабіць самому. Як ты ставішся да Святланы Ціханаўскай? Тваё асабістае меркаванне? Я стаўлюся дастаткова добра, лічу, што яна... Я думаю, што яна вельмі стамілася, я думаю, што ёй цяжка, але яна ўсё роўна ідзе, робіць, яна адчувае адказнасць. І такі ў яе даволі складаны лёс у гэтым сэнсе. Чаму кіберпартызаны падтрымалі Белпол, а не Байпол? Ну так, па-першае, мы афіцыйна не выказвалі падтрымку там ні адной, ні другой групе. Скажу шчыра, у нас няма абсалютнага давера ні да Белпола, ні да Байполу, і па асабістых прычынах, таму што мы там спрабавалі працаваць. Я не збіраюся выносіць гэтыя праблемы. Збольшага мы іх вырашылі, але мы пра гэта не забыліся. Будзем глядзець. У нас ёсць пытанне да Александра Азарова, ёсць пытанне да іншых удзельнікаў, супрацоўнікаў, але ёсць, мы так, як я казала, мы працуем з тымі, хто паказвае вынікі, з кім гэта мае сэнс. Я ведаю, што там была так санкцыённае вось гэтае расследаванне. Наш прадстаўнік працавала з прадстаўніком Белпола. Гэта была плённая праца. Чаму не, калі ў будучыні нешта такое можна зрабіць, а яшчэ лепей побольш там, можа, цікавым праектам, мы гатовыя, мы адчынены. Як кіберпартызаны ставяцца да праверак на паліграфе? Гэта мае сэнс? У нас няма такой вось агульнай пазіцыі. У некаторых ёсць такое, памятаем, мы абмяркоўвалі, што таксама такі нейкі нервовы цік паліграф. Гэта такая вось, усе лічаць гарантыя ад усяго. Гэта не гарантыя, ўсё роўна нейкія агенты могуць абмануць гэты паліграф. І яго трэба праходзіць часта, але гэта добрая вось такі ўзровень праверкі. Чаму не, асабліва такія сілавыя структуры, як там Белпол, Байпол. Я думаю, што гэта мае сэнс ім праходзіць. І таксама трэба разумець, што там спецслужбы розных краін, яны ж таксама зацікаўлены ў гэтых структурах. Яны правяраюць рэжымных людзей, непасрэдна тых, хто зышоў з рэжыма, і яны таксама выкарыстоўваюць гэту практыку. Так што, ну так, гэта трэба і добра, што гэта робіцца. Што вы ведаеце пра айці-роту Лукашэнкі? Пра тых, хто супраць вас ваюе? Айці-рота Лукашэнкі? Яна існуе? Ну, айцішнікаў Лукашэнкі, там, прыдворных. Мы не ведаем. Нейкія службы? Слухай, ну на нас не атакуюць. Доказаў дакладных аб тым, што гэтая рота, там, ці там, не рота, там, колькі 10, там, нават чалавек існуе, што яны працуюць, ну, мы не можам, мы не ведаем. Насамрэч, ці гэта існуе, ці гэта мае сэнс, там, у расійскіх хакераў трошачку іншая гісторыя, яны ўжо доўга на гэтым накірунку працуюць, у іх іншыя грошы, іншыя магчымасці, проста матывацыю цяжка знайсці для айцішнікаў у Беларусі, каб яны працавалі на рэжым, які не можа нават ім там, ну, сапраўды добрыя заробкі даваць. Ну, калі мы там, напрыклад, кажам пра грошы, так, а проста ініцыятыўных, ну, па таму, як яны забяспечваюць сваю бяспеку, можна таксама судзіць аб тым, якія яны добрыя, там, маюць супрацоўнікаў, вельмі дрэнныя, зразумела. Ну, і па атаках таксама мы не бачылі нічога такога, што мы сапраўды заўважылі з таго боку добрых спецыялістаў. Я правільна зразумела, што расейцы спрабавалі вас атакаваць? Не, пакуль ніколі. Ніхто не спрабаваў. Ну, наколькі нам вядома, яны выкарыстоўваюць, зразумела, вось тактыку спрабавання папасць. Вось такія метады, там, як часта працуюць агенты, напрыклад, за межы, яны там прасоўваюцца ў групы, тое ж самае, ну, там, яны прыкідваліся там айцішнікам і спрабавалі ўвайсці ў групу. Гэта правда. Вы змаглі іх ідэнтыфікаваць? Ну, так. Ну, я не магу казаць там пра пратакол, я нават не ведаю іх усіх. Зразумела, што але яны ёсць, і так вылучаліся агенты, так. А што пасля адбываецца? То бок там выдаляюцца, іх спрабуюць ідэнтыфікаваць, там пакараць, зразумець? Навошта?
Ну, калі там агент хоча пратэставаць партызанскі тэлеграм, напрыклад, супер. Там нічога адчувальнага няма, няхай працуе і робіць нешта добрае. Ну, я хутчэй думаю, што іх выкарыстоўвалі ў такім кантэксце, каб дапамаглі нашаму руху, чаму не. Але яны не маглі здабыць нейкую каштоўную інфармацыю, там, планы аперацыі, яшчэ штосьці? Не, конечно, не. Нічога адчувальнага нават тым, каму давяраюць. Яны вельмі там, гэта вельмі вузкая такая каманда, якая адказвае там за адчувальную інфармацыю, за нейкі доступ увогуле есть там просто вельмі маленькай колькасці, там не буду казаць лічбы зноў жа, але это там нават не 5, не 10 чалавек, не нават там тыя людзі, хто доўга працуюць, усе разумеюць рызыкі, усе разумеюць узроўні доступаў, і там нават ніхто не жаліцца з гэтага пункту гледжання. Я толькі ўдакладню. Спрабавалі інкарпараваліся расійскія агенты ці беларускія? Ну, цяжка казаць, але мы лічым, што хутчэй за ўсё беларускія. Ну, там я ж не буду скідваць свае пашпартныя дадзеныя, там, ці селфі, ці яшчэ нешта такога, што насамрэч таксама можа быць фэйкавая нейкая інфармацыя, але як гэта выглядае, то хутчэй за ўсё беларускія. Маё асабістае меркаванне, і там пагадзіліся таксама, што проста у расейцаў зараз няма часу, няма рэсурсаў, іх таксама трэба абараняць свае сістэмы. Там жа атака ідзе украінскіх груп. Ну, вось кіберпартызаны таксама працуюць час ад часу, плюс заходнія групы, плюс там спецслужбы. Ну, таксама трэба разумець, украінскіх актывістаў ёсць дапамога цэлай дзяржавы. Там усё накіравана, каб абараніць, дапамагчы, то есть там велізарнейшая каманда. Зразумела, што такога нават блізкага ўзроўню у нас няма. Ні рэсурсаў, ні з пункту гледжання нават вось там бяспекі. Таму там зразумела іх узровень таксама і атак па Расіі, і расейцам проста не да гэтага. І хутчэй за ўсё ім лепей там працаваць па тым жа заходніх краінах, таму што та дапамога ад заходніх краінах у краіне, яна вырашае таксама ў гэтай вайне. Рэжым пастаянна паўтарае, што мы вылічым кожнага, пасадзім кожнага. І як бы прайшло 3 гады, і ўсё выглядае, што да гэтага ідзе шмат у чым. Як вы ацэньваеце ўсё ж такі тых айцішнікаў, якія працуюць на баку рэжыма, таму што ўсё ж такі айці-спецыялісты гэтым займаюцца там. Это незвычайныя людзі, то бок яны там з тэхналогіямі працуюць. Там не вельмі такія нейкія супертэхналогіі насамрэч. Яны ж робяць па старынцы, па старой метадычцы. Яны там глядзяць там па фотаздымках, якія рабілі ў 2020 годзе. Большасць усіх гэтых затрыманняў насамрэч нават не па фотаздымках, а па просто тых затрыманых у 20-м, па іх перапісках, кантактах. Яны проста спампавалі гэтыя кантакты, вылічылі айдішнікі, па каментарах у сацыяльных сетках у той час. У них проста ёсць база, і яны паслядоўна па ёй ідуць. Ну, гэта памылка на тот момант зразумела, што гэта было цяжка прадказаць. Але там вось нейкі там каментары, удзельнічаства ў групах, яно просто вось гэта галоўная прычына, а не тое, што яны там могуць, я не ведаю, перахватваць паведамленні ці званкі, у них няма гэтых тэхналогій. Гэта такая даволі простая, але вельмі эфектыўная рэч. На дапросах, напрыклад, яны ж прымушаюць даваць сведкі там пра сваіх знаёмых, тых, хто ўдзельнічаў. Ось. Ну, другое, я ўжо пра гэта казала, гэта і фотаздымкі, гэта відэа у тых, хто ўдзельнічаў 20. У них же ёсць гэтая база, у них ёсць і інфармацыя з камераў. Ну, яны проста метадычна пра гэта праходзяць, затрымліваюць. Ну, гэта, паказчык. Праз 3 года яны не спынілі свае намаганні. Дзесьці бачыла статыстыку, што амаль што там кожны дзень да 10 чалавек затрымліваюць. Рэпрэсіі не сканчаюцца, тому што яны разумеюць, што крызіс ён не вырашаны, што большасць усё роўна не смырылася ў поўнай меры, мабыць, затаілася, мабыць, выйшла дзесьці там з палітычнай нейкай актыўнасці, але ўсе разумеюць, што такое рэжым. І вось гэта калесо нейкага гвалту вельмі цяжка заставіць, прыпыніць. Таксама яны шмат зараз працоўнікаў такіх нанялі, якія там ці там перафарміравалі гэтай групы.
які не робяць нейкі там суперскі заходняга плану тэхналогіі, а хутчэй за ўсё сядзяць, вось капаюцца, свяраюць айдішнікі, свяраюць каментары, фотаздымачкі, каментары, якія там людзі аставлялі ў 20-м годзе, 21-м, і вось так метадычна працуюць. Як ты думаеш, наколькі палепшылася такая тэхналагічная бяспека рэжыма пасля вашых атакаў? Ну, троху палепшылася. Мы іх там вучым, як лепей абараняцца, так што не ўсё будзе так дрэнна, калі ўлада зменіцца. Там будуць уже больш падрыхтаваныя спецыялісты, як мне сказалі, так што нейкія асновы даем, будзем далей працаваць. Я думаю, там уже будзе не так усё дрэнна. Зразумела, што это не вельмі добры ўзровень, там вельмі такія, ну, там першага ўзроўня, там, не ведаю, першага класа, там памылкі здараюцца, але зараз лепей, таму што, ну, ім прыходзіцца неяк сябе абараняць. Усё роўна не хапае высілкаў, але ўсё роўна нешта хаця б даведваюцца, нешта робяць лепей. Айцішнікі ў Беларусі ўжо перагарнулі старонку? Ну, якія засталіся ў Беларусі? Не ведаем, трэба ў айцішнікаў спытаць. Ну, некаторыя ёсць у нас. Тыя, хто змагаецца, тыя, хто хаця б сочыць за навінамі. Я думаю, не. Ёсць людзі, якія, мабыць, не тое, што перагарнулі, але, ну, забаяліся. Ну, і трэба даносіць да людзей. Трэба даносіць, што, ну, страшна, апасна, але гэта наша краіна. І гэта наша адказнасць, і трэба рабіць выбар, асабліва падчас вайны. Ну, немагчыма аставацца нейтральным падчас вайны. Ты ці далучаешся да боку агрэсара, што таксама гэта выбар, і гэта трэба прынимаць, ці ты далучаешся да тых, хто абараняе сваю краіну, да Украіны, да еўрапейскага шляху. Гэта выбар трэба рабіць, рана ці пазней беларусам прыйдзецца, і айцішнікам прыйдзецца. І лепей гэты выбар рабіць раней, чым пазней, таму што вось мы робім пазней, беларусы як нацыя, мы вельмі вялікі кошт за гэта плацім. Як вы бачыце, якіх агентаў Лукашенка пасылае за мяжу? Што гэта за людзі, чым яны займаюцца? Абсалютна розныя людзі. Некаторых вербуюць, некаторыя, ну, праходзяць там школу спецыяльную, некаторых там могуць і шантажаваць. Ёсць вельмі цікавыя выпадкі, хаця гэта такая практыка не толькі там беларускіх спецслужб, але і іншых, як яны вербуюць проста вось преступнікаў з турмы, яны там тых крымінальнікі, якія сапраўды нешта там дрэнна рабілі, не па палітычных матывах аказаліся ў турме, яны іх проста адпраўляюць таксама у Европу, робяць ім дакументы, спраўкі, што яны там па палітычных матывах. У нас ёсць чалавек адказны за гэта, які выкраў, мы пра гэта насамрэч пісалі ў інтэрв'ю з гэтым чалавекам, як ён выкрывае вось гэтых крымінальнікаў, і там нашмат іх прыязджае, яны атрымоўваюць там падтрымку і статус бежанства, і там і грошы нейкія, але насамрэч яны крымінальнікі, якія там забілі кагосьці, скралі нешта, згвалтавалі, але зараз знаходзяцца ў Еўропе і спрабуюць там працаваць, канешне, на рэжым. Гэта... А ім даюць новы пашпарт з новым імем, прозвішчам, ці яны фактычна са сваім жа прозвішчам зараз? Розныя ёсць выпадкі. У нас жа ёсць магчымасць паглядзець па фотаздымках. Менавіта. Так, я не магу сказаць, вось, каго больш, у меня няма гэтай статыстыкі. Да, розныя ёсць. Ёсць і свае пашпарты, ёсць і новыя пашпарты. Вось, ну, яны спрабуюць вось неяк новыя метады, таму што зразумела, што выкралася сістэма агентаў, якая да гэтага была. Таму што ўзлом адбыўся, ну, плюс жа таксама, што людзі перайшлі ад рэжыму, таксама маглі шмат чаго пацвердзіць. Ну, я маю на ўвазе, напрыклад, Байпол і супрацоўнікаў ці Білпол зараз, ну, абедзве гэтай арганізацыі. І вось яны шукаюць новыя спосабы, ну, адзін з спосабаў гэта вось пасылаць гэтых крымінальнікаў. Яны насамрэч сядзелі ў турме, вось яны кажуць, мы па палітычных, мы, да, сядзелі вось там, не ведаю, з 10-го ці там з 15-го ці з 20-го, і яны атрымоўваюць так дапамогу і пацверджанне ад еўрапейскіх структур. Праблема ў еўрапейцаў, таму што у них няма рэсурсаў абсалютна ўсіх правяраць, у них проста няма людзей на гэта.
Таму ёсць выпадкі, ну, вось наша адказнасць, наша праца даносіць да іх, даваць гэтыя спісы. Гэта насамрэч шмат працы. Вельмі удзячны нашаму чалавеку, нашаму спецыялісту, які вось сядзіць і там капаецца, каб знайсці гэтых людзей, перадаць у пэўную структуру. Але ці ёсць увогуле ў гэтым сэнс, калі так шмат тэхналагічных інструментаў паглядзець, нейкую інфармацыю знайсці? Ну, а як іх выкрываць? Наш няма, мы ж не будзем праглядаць абсалютна ўсіх крымінальнікаў. Там, можа, не ведаю. Я пра тое, навошта рэжыму іх пасылаць увогуле? Галоўнае, конечно, мэта гэта раз'яднаць, збіраць інфармацыю, асабліва зараз аб тым, як яны дапамагаюць Украіне. Беларусі наш таксама такім здарылася ўжо месца геаграфічным. І гэта пытанне рэгіянальнай бяспекі для шмат якіх краін таксама, асабліва суседзяў. І рэжыму, зразумела, ёсць сэнс працаваць супраць гэтага, працаваць супраць аб'яднання, супраць беларускіх палітычных сілаў, якія знаходзяцца зараз за мяжой. А зараз нас нашмат больш. Гэта ўжо не апазіцыя мінулага часу, гэта ёсць і новыя рэчы, новыя медыа, новыя праграмы, і, канешне, ім карысна і выгадна працаваць супраць іх. Ты сама пацярпела, твою кватэру ў Беларусі знішчылі фактычна, там разграмілі. Што ты адчувала, калі глядзела, як яны гэта робяць? Я не жыла на гэтай кватэры ўжо пэўны час. Там увогуле ніхто зараз не жыў. Таму, і было такое адчуванне, навошта, які сэнс у гэтым? Тое, як гвалтуюць і забіваюць людзей у турме, мяне кранаюць нашмат больш, і, зразумела, падзеі ў краіне, чым калі яны там прыйшлі на мою кватэру. Канешне, была злосць. У нейкім сэнсе была гатовая да гэтага. Можаш акрэсліць нейкія простыя інструменты, парады, што можа зрабіць кожны беларус, каб абараніцца пры спробах улезці ў іх там тэлефоны, камп'ютары і так далей? Так. Трэба чысціць свае перапіскі, трэба чысціць свае падпіскі. Не падпісвацца, напрыклад, шукаць нейкія групы ці відэа, і шукаць і не падпісваючыся. Гэта трэба рабіць праз, як мінімум, інкогніта браузер, каб яны проста не маглі знайсці гэта ў гісторыі пошукаў ці праглядаў ці нечага яшчэ. Канешне, раім таксама выкарыстоўваць VPN. Шмат хто насамрэч выкарыстоўвае, але вы павінны мець добрую прычыну, каб проста распавесці, чаму вы гэта робіце. Так што трэба заўсёды псіхалагічна таксама быць гатовым распавесці, навошта табе патрэбны гэты інструмент, напрыклад, VPN ці, напрыклад, Tor. Вось такі самы базавы, чысціць, выкарыстоўваць інкогніта браузер, карыстацца VPN-ам, пры магчымасці рэгістраваць другі аккаунт, напрыклад, на розныя прылады. І на Telegram гэта можна рабіць. І на Google, калі вы карыстаецесь Ютубам, поштай і гэтак далей. І па магчымасці рэгістраваць гэта на віртуальныя нумары, гэтыя аккаунты. Іх можна здабыць нават з Беларусі. У нас ёсць інструкцыі па таму, як можна набыць такі нумар, на яго бяспечней за ўсё зарэгістраваць вось гэтыя другія аккаунты, але зноў жа гэта залежыць ад таго, ці ўвогуле вам гэта патрэбна. Проста за тое, каб сачыць за навінамі, можна вось вельмі простыя рэчы рабіць, тое, што я сказала, і зразумела, што не абмяркоўваць палітыку ў кантакце, не пісаць каментары, таму што ні ў Інстаграме, ні на Фейсбуку, ні дзесьці яшчэ, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, таму што гэта проста не каштуе таго. За апошні час уцякло даволі шмат вялікіх базаў крамаў, якія шырока прадстаўленыя ў Беларусі. Наколькі гэта небяспечныя званочкі, так? Ці трэба людзям хвалявацца з гэтай нагоды? Конечно, калі такая інфармацыя яна ідзе ў інтэрнэт, то гэта магчымасць для розных скамераў на тое, каб ім раскруціць чалавека, напрыклад, таму што ў них ёсць звесткі. Гэта хутчэй за ўсё рызыка нават не з боку рэжыма, таму што ў рэжыму ўсё роўна ёсць ваша ўся інфармацыя. Гэта хутчэй на тое, што гэта могуць выкарыстоўваць камеры розныя, там і з Расіі, і з іншых краін, і проста развадзіць людзей на грошы. Канешне, калі... Я не ведаю проста, які прыклад прывесці, што там людзі набывалі нешта такое там у крамах. Мне здаецца, мы кожны тыдзень зараз даём навіну пра тое, што вось у бабулек-дзядулек па званку яны пераводзяць дзесяткі тысяч еўра, там все зберажэнні за ўсё жыццё абсалютна невядомым людзям, якія там то банкірамі, то міліцыянтамі, то яшчэ кім-небудзь прадстаўляюцца.
Ну, вось гэта самы такі кейс больш-менш, ну, вось, які, да, можна прывесці як прыклад, на жаль. Гэта выкарыстоўваюць камеры, да. Яны так разводзяць людзей з пункту гледжання нейкіх там рызыкаў, я не ведаю, турмы ці затрымання. Гэта не надае, просто, ну, людзям трэба быць асцярожным. Цяжка, канешне, там данесці нейкую інфармацыю да больш дарослых людзей, там бабулек, дзядулек, ну, як ёсць. І гэта хутчэй, да, вось гэты злівы, яны хутчэй вось такія рызыкі сацыяльнага кшталту робяць, чым там у кантэксце палітыкі. Ну, то бок, я разумею, яны могуць там адфільтроўваць умоўна год нараджэння і па мабільных нумарах празвонваць, напрыклад, групу пажылых людзей. Ну так, ёсць інфармацыя, там, чым цікавіць, напрыклад, яны таксама могуць будаваць нейкую там аналітыку. А я мела на ўвазе, што які бы прыклад прыдумаць па палітычных, напрыклад, калі там, я не ведаю, чалавек заказваў там шапку, якую там зачыняе лицо, там, і нейкую там, не ведаю, там, не зброю немагчыма набыць, ну нешта такое, конечно, ёсць, да, там магчымасць там медычную нейкую аптэчку, там яшчэ нешта. І так вось сістэмна гэта робяць, і гэта робяць у беларускіх крамах, выкарыстоўваючы беларускую картку, то можна гэта адсочыць, але зноў жа у рэжыма ёсць магчымасці гэта знайсці і без гэтых зліваў. Злівы гэта ў першую чаргу рэсурс для скамераў. Наколькі верагодна, што Беларусь у пэўны момант можа стаць часткай закрытага расійскага інтэрнэту? То бок, калі у нас будзе не YouTube, а Рутуб, не Instagram, а штосьці іншае? Гэта магчыма, але пакуль мы не бачым, што гэта будзе зроблена. Яны нават не пабудавалі поўную інфраструктуру для Расіі, хаця такі ёсць намаганні. Ну, гэта так працуе, як вось працавала там і з дарожнымі мапамі, і з агульнай валютай, і з агульнымі мабільнымі аператарамі. Там нейкія абяцанні яны ёсць, але потым, калі даходзіць да справы, ну, гэта проста вельмі цяжка зладзіць. Ну, у бліжэйшай перспектыве мы гэтага не бачым. Ты казала пра беларусаў і Расію. Я хачу, каб нам было ўсё роўна, сочыць за намі большой брат ці не. Як гэта магчыся? Каб беларусам было ўсё роўна. І ніколі яны не глядзелі на Расію. Я не думаю, што гэта здарыцца хутка, таму што ўсё роўна мы жывем у расійскамоўнай прасторы з уплывам нават расійскіх апазіцыянераў, расійскіх экспертаў. Там Максім Кац з'яўляецца добрым прыкладам. Ну, гэта магчыма толькі калі мы зменім рэжым, калі будзе праведзена праца па аднаўленню там гістарычнай праўды, нашай гісторыі, мовы, культуры, традыцый. Гэта вельмі цяжка рабіць, пакуль Расія мае такі ўплыў, які яна зараз мае. І гэта немагчыма зрабіць за мяжой праз TikTok і YouTube. Гэта так, можа, на некага гэта паўплывае, але сістэмна гэта вельмі цяжка. Я думаю, пэўны момант будзе нейкае сэнсаванне, а яно ўжо ёсць. Мы беларуская нацыя, нават лукашысты не хочуць далучацца насамрэч да Расіі. Яны могуць там падтрымліваць, але яны ўсё роўна, мы асобная краіна, і гэта амаль што адзінае, над чым мы можам усе пагадзіцца, усе як беларуская нацыя, беларусы. Але ўсё роўна паглядаць на гэтага вялікага брата, гэта такая вялікая звычка. Ну, там, пачынаючы ад таго, што мы вывучаем расійскую літаратуру, расійскую мову, гэта асобныя прадметы, ну і заканчваючы проста тым, што ну, сапраўды кантэнт там рабіўся там лепей ці больш там папулярна, чым у нас, хаця проста ну, не было там ці магчымасці, ці жадання пра гэта даведацца. Гэта пройдзе пэўны час, і ну, Расія зараз сама сябе руйнуе, зразумела. І нам гэта добра для нас, таму што калі б Расія развівалася, была паспяховай, эканамічна і ў іншых сэнсах, ну, больш людзей магло б глядзець, насамрэч жадаць, аб'яднацца ці нешта яшчэ, але зараз даходзіць да шмат людзей, што там адбываецца. Ну, плюс там насамрэч уязджаюць шмат хто, ініцыятывы, але ну, цяжка з гэтым працаваць. Не трэба, зразумела, здавацца, і новае пакаленне расце, і зразумела, і рознае пакаленне, не хачу тут раздзяляць, але пройдзе пэўны час. Але сапраўды мы гэта зможам памяняць толькі, калі ўлада зменіцца. Як ты думаеш, лёс Беларусі будзе вырашацца ў Беларусі, ва Ўкраіне ці ў Расіі? Лёс Беларусі будзе вырашацца ў Беларусі, але ж мы разумеем, што паўплываць на гэта можа
ці падтрымаць нас больш за ўсё можа Кіеў, Украіна зараз, тому што зараз такі шанец на тое, каб аслабіць Расею. З аслабленай Расеяй нам нашмат лягчэй будзе асвабадзіць Беларусь. Гэта не значыць, што без аслаблення Расеі ў нас няма шансаў, але гэта зразумела, што павышае нашы шансы нашмат. Як ты апынулася ў Нью-Йорку? Я паехала туды вучыцца на магістратуру. Гэта было ў 16-м, калі я скончыла БДУ на мировую эканоміку на факультэце міжнародных адносін. Вырашыла паспрабаваць паступіць на магістратуру і заўсёды хацела вывучаць палітычныя навукі. У Беларусі, зразумела, мне немагчыма гэта было рабіць, таму што гэта ідэалагічнае больш навучанне, чым сапраўднае. Вось зацікавілася рознымі праграмамі, убачыла цікавую, гэта насамрэч была ў Нью-Джерсі, а не Радгельскі гэта універсітэт, але там ён вельмі блізка да Нью-Йорку. Паспрабавала, падалася, атрымалася і пераехала. У цябе муж амерыканец. Так. Чым ён займаецца? Ён працуе ў фінансах. Як вы з ім сышліся? Як мы пазнаёміліся? Пазнаёміліся, так, стаць парай? Мы пазнаёміліся ў метро, у цягніку, яшчэ да ковіда. Ён стаяў, глядзеў на мяне, я паглядзела, і ўсё, выйшлі на адной станцыі, ён падышоў, пачалі размаўляць, і вось так пазнаёміліся. Яму боліць за Беларусь? Яму зараз вельмі баліць за Беларусь. Як навогуле ўспрымае ўсё, што у нас адбываецца? Это нейкі космас злева. Ён так зараз у гэту павестку ўключон, што там ўжо разумее нават нейкія прыколы, там, як беларусы могуць жаліцца, ці там, як беларусы любяць правіла, ён там бывае, там жартуе надо мной, што там, господі, ты, боже мой, там пераходзіць там заўсёды в Нью-Йорку, у мяне спачатку было толькі там на зялёнае святло, а там ніхто нават на гэта не заўважае. Но ён такі любіць, калі толькі правілы, якія маюць сэнс, но гэта вось такі менталітэт амерыканцаў, там, свабодных людзей. Ну, я бачу гэта, там, бывае розніцу. Ну, і, канешне, баліць за тое, што адбываецца зараз у Украіны таксама, калі, напрыклад, нават пачалася вайна. Да гэтага я больш, я думаю, размаўляла па-расейску ўсё ж такі, там, з сябрамі, нейкімі сваякамі, ён там выхватываў нейкія фразы, там вось троху вышыў, пачалася вайна, ён такі, не, гэта мова ворага, давай вучы мяне беларускай, будзем неяк вучыць, размаўляць. Так што ён такі, да, можа зараз чытаць лекцыі пра Беларусь, мне падаецца, ну, хаця б там амерыканцам, і нават там пра маю дзейнасць, там пра кіберпартызанаў, ну, што публічна вядома, зразумела, яму там усё скідваю, усё ён чытае, усё сочыць, і ён у гэтым сэнсе малайца, я, канешне, гэта вельмі цаню. Дзе ты працуеш зараз? Я зараз працую ў габрэйскім нон-профіце. Гэта арганізацыя, якая дапамагае тым, хто выжыў у Халакосце. Таксама там спансую розныя адукацыйныя праграмы, фільмы, кнігі, звязаныя таксама з Халакостам. Вось, такая праца звязана непасрэдна з гэтай тэмай. У цябе ёсць амерыканскі пашпарт? Не, няма. Ты хочаш яго атрымаць? Слухай, ну толькі таму, што гэта можа зараз прасцей там лагістычна жыць будзе, но гэта ніколі не з'яўлялася мэтай. Ну, гэта такое, што хутчэй за ўсё, каб проста больш прасцей было вандраваць, заязджаць ва Ўкраіну, таму што з беларускім пашпартам гэта столькі часоў гадзін ты траціш на мяжы. Ну, гэта зразумела, то бок я там не хачу гэта неяк крытыкаваць, абсалютна зразумелая сітуацыя, але гэта проста было больш зручна для мяне. Табой не цікавілася яшчэ ЦРУ? Не цікавілася. Увогуле амерыканцы не цікавілася. Вялікая краіна, маленькая Беларусь, актывісты не цікавіліся. Зараз, канешне, ўжо там 3 гады ў Беларусі падаецца, што ўсё коціцца ў бездань нейкую. Вельмі негатыўная павестка, негатыўныя падзеі, рэпрэсія няспынная, вайна працягваецца. Вось дзе тая сіла, которая можа штосьці змяніць? Ці ты бачыш штосьці, што можа змяніць і выруліць гэтую сітуацыю ў іншы бок? Да, сіла яна з'яўляецца, яна ёсць у людзей. Што можа змяніць? Ну, тое, што беларусы такі, як мне падаецца, такі даволі рацыянальныя людзі, яны там не рызыкуюць наўпрост, ну, разумеючы гісторыю і геаграфічнае знаходжанне, але калі ўж зусім прымусіць, яны вось такі з валявым нейкім рашэннем
прымаюць нейкае для сябе рашэнне і змагаюцца. Ну, вось можна паглядзець нават на тое, колькі людзей зараз ваюе ва ўкраіне. Ну ж гэта ж беларусы, звычайна беларусы, гэта нешта, што там неяк іскусственно мы зрабілі. Гэта натуральная з'ява. Гэта беларусы, ваяры, і год назад запытай мяне, колькі людзей далучацца, ну я б не ведаю, ці адказала бы такое, а вось, ну я можа быць, там не ведаю, таму што ў гэтым кантэксце Варусі зараз там пачынаючы супрацівалі шмат людзей, не чакала такога. Улічваючы, напрыклад, калі там параўнаем гэты лічбы з Расіяй, колькі людзей у там расійскім рэгіёне, ці як ён там называецца, колькі расейцаў ваюе, таму што Расія гэта краіна-агрэсар, а колькі беларусаў і какое насельніцтва, і колькі людзей падтрымлівае, колькі людзей данаціць, ну гэта ж просто супер. Ну не ўсё так дрэнна, не ўсё так нам трэба негатыўна. Просто трэба таксама глядзець на тое, што адбываецца, на тое, які валявыя смелыя людзі, беларусы, як працягваюць змаганне, не адпускаюць і гэта ж немагчыма, каб абсалютна ўся краіна паўстала. Можа, гэта адбудзецца ў моманце, я маю на ўвазе на доўгі працяг часу. Ні ў якай краіне, ні ў якай гісторыі гэта проста не бачна. Але вось гэты вялікі адсотак людзей, якія застаюцца, якія змагаюцца, ён даволі ўражлівы насамрэч. Просто мы звыклі і хацім пабачыць 20-й год, але мы не жывем. Трэба не забыць 20-й, але трэба прыняць рэчаіснасць, якую мы жывем, не спадзявацца, што мы можам паўтарыць, гэта зараз немагчыма. І працаваць з тымі рэсурсамі, з тымі людзьмі, якія ёсць, і ганарыцца за тое, што мы робім. Таму што людзі працягваюць змагацца ўнутры Беларусі, яны ваююць ва ўкраіне, яны рызыкуюць, таксама ж кіберпартызаны, за імі магчыма зараз і ахоцяцца і там нейкія заходнія, ці расейцы, ці арабы, ніколі не ведаеш, хто за такімі тэхналагічнымі спецыялістамі можа там нейкім чынам спрабаваць паймаць. Так што шмат крутых рэчаў робяцца, крутой кантэнты, беларускамоўныя, людзі пачынаюць размаўляць, чытаць, крутыя кавярны, бізнесы. У нас ёсць чым ганарыцца, трэба пра гэта памятаць, а не толькі фокусавацца на нейкіх негатыўных рэчах. Так што я так даволі пазітыўна гляджу на гэта. Дзякуй табе за размову. Дзякуй табе. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка таго, што мы робім. Калі ў вас з'явіліся думкі падчас прагляду гэтага інтэрв'ю, то пішыце іх у каментарах. А таксама падпісвайцеся на наш канал, каб не прапусціць новыя выпускі ТОК. І на канал наша Нева Ньюз, дзе мы публікуем па буднях свежыя выпускі гарачых навін. Дзякуй, што вы з намі.